Хлопцы, меншакі, вот тут ёсць ці не, сябраваць. Добры дзень, паважаныя гледачы сайта NNBY. Мы сёння знаходзімся ў Кіеўскім скверы, дзе праходзіць святкаванне 101-х угодкаў абвяшчэння незалежнасці Беларускай Народнай Рэспублікі. Учора шмат людзей адсвяткавалі 101 год БНР у Горадні, а сёння ўжо чарга перайшла да Менску. На дадзены момант на пляцоўцы каля Кіеўскага скверу знаходзіцца, мабыць, некалькі сотняў чалавек, шмат бел-чырвона-белых сцягоў, найперш бел-чырвона-белыя сцягі, дзякуючы палітычным партыям. Нагадаем, што гэтую акцыю ладзяць сумеснымі намаганнямі Аб'яднаная грамадзянская партыя, сацыял-дэмакраты, а таксама Рух за свабоду і Аргкамітэт беларускай хрысціянскай дэмакратыі. Людзі паціху пачынаюць падыходзіць, будзе канцэрт, хедлайнерам на гэты раз будзе НРМ, але без Лявона Вольскага. А таксама будзе «Дай дарогу», гурт, который граў учора таксама у Горадні, і іншыя выканаўцы. Напэўна, пойдзем паглядзім, што тут адбываецца сёння на Кіеўскім скверы. Самі народы Беларусі. Надвор'е вельмі спрыяльнае, сёння цёпленька. Вецер, конечно, невялічкі ёсць, але, ну, не такі ўжо моцны, каб хтосьці мог праз гэта спалохацца. Давайте, можа, падыдзем вот да аднаго з арганізатараў, Юрася Губарэвіча, кіраўніка Руху за свабоду. Юрась, раскажы, які сёння план на сённяшняе мерапрыемства, што будзе, чаго чакаць, якой колькасці? Ну, колькасць будзе, я думаю, вялікая, тому што шмат людзей ужо зараз ёсць, а это толькі фактычна пачатак, от першыя хвіліны мерапрыемства. Сама праграма у нас працягнецца не раней як а 6 гадзіне мы завершым. Можа быть, трошкі пазней, будзем глядзець па сітуацыі. В прынцыпе, пляцоўка падрыхтавана, ёсць і намётавы гарадок арганізатараў, і фудкорт, і вельмі вялікі ажыятаж вакол рамеснікаў і тых намётаў, дзе прадаюць беларускую нацыянальную сімволіку, вырабы з ёй. Людзі ўжо зараз падцягваюцца да сцэны. Рана даваць нейкія ацэнкі, но я думаю, што ўжо порядка тысячи чалавек разам на гэтай пляцоўцы ёсць, можа быць, і болей. Юрась, а чаму за пляцоўку была абрана менавіта Кіеўскі сквер, вот, скажем? Гэта, напэўна, найбольш прымальны варыянт з таго, што засталося, бо все сачылі за гэтай гісторыяй, калі ўлады горада паслядоўна адмаўлялі ва ўсіх цэнтральных месцах, і за 10 дзён можна было падаць уведамленне толькі на адну з шасці дазволеных пляцовак. Но я думаю, мы не памыліліся з Кіеўскім скверам, таму што, па-першае, тут ёсць жылыя дамы, ўжо жыхары падыходзяць, цікавяцца, далучаюцца, па-другое, тут нармальна можна дабрацца грамадскім транспартам. І трэцяе, сама пляцоўка дастаткова вмяшчальная. Калі мы яе цалкам запоўнім, это будзе не менш за 10 тысяч чалавек. А што за пытанне было з грашыма, што было аб'яднаць, што нібыта людзі, которые арганізоўвалі ў Горадні мерапрыемства, не пагадзіліся падзяліцца грашыма, ці як гэта выглядае? Ну, была вельмі дзіўная гісторыя, калі за месяцы два быў абвешчаны збор грошаў на мерапрыемствы, прысвечаныя Дню Волі, прычым тыя, хто арганізаваў збор, казалі, што яны мусяць пайсці на весь комплекс мерапрыемстваў, неважна, дзе это будзе адбывацца, ў Мінску ці ў рэгіёнах, но ў апошні момант яны прынялі рашэнне все сабраныя сродкі перанесці в одно месца ў Гародню. Но як здарылася, так здарылася, тым не менш мы працягваем збор, каб пакрыць выдаткі на гэтае мерапрыемства. Трэба больш за 12 тысяч беларускіх рублёў. На дадзены момант на раніцу было сабрана порядка 2000. Зараз мне падказвалі іншыя арганізатары, што ёсць 2,5. Я спадзяюся, цягам сённяшняга дня таксама можна будзе рабіць ахвяраванні, ёсць адмысловыя людзі са скрыначкамі. І вось так талакой, удзельнікамі мы пастараемся сабраць неабходную А калі не збярэцца, то што тады? Будзем працягваць зборы пасля мерапрыемства. Я думаю, так ці інакш мы збярэм, бо ў Беларусі вельмі шмат людзей, якія хочуць выказаць салідарнасць і падтрымаць нацыянальнае свята. А апроч канцэрту музыкаў будуць нейкія выступы таксама прадстаўнікоў палітычных партый, напэўна, так? Будуць выступы прадстаўнікоў партый арганізатараў, таксама прадстаўнікоў грамадскага сектара, мастакоў вядомых. Нават дзве незалежныя дэпутаткі палаты прадстаўнікоў таксама паабяцалі прыняць удзел і звярнуцца да грамадства са сцэны. Это якраз будзе перамяжоўвацца музычная праграма зваротамі па сённяшняй сітуацыі, па тых пагрозах, якія ёсць да беларускай незалежнасці, то і віншаваннямі, бо, натуральна, перадусім гэта свята. Ясна. Добра, дзякуй, Юрась, вялікі. Дякую вам. Бачым, кіраўнік руху «За свабоду» Юрась Губарэвіч паведаміў нам, што на дадзены момант з неабходных 12 тысяч рублёў на мерапрыемства сабрана 2500, але яшчэ 9500 няма. І чакаюць, што людзі, можа быць, будуць скідвацца на гэта мерапрыемства і нейкім чынам дапамогуць. Пойдзем далей, паглядзім. Вось тут знаходзяцца шапікі палітычных арганізацый. Беларускія хрысціянскія дэмакраты вось прынамсі знаходзяцца. Юрась, а волонтеры на ахову писали кто-нибудь? Так, свои. 12, 20, я пісаў, што збіраем. Вось бачыце, пайшла дзяўчына, которая збірае грошы на мерапрыемства. Адбываецца запіс у палітычнай арганізацыі. То есть, прынамсі, ў рух «За свабоду» можна запісацца. Прайсці. «Дзякуй дзеду за БНР». Такая вот атрыбутыка. Прапануе рух за свабоду. Сейчас запытаем, что он разыгрывает. На демократию. Ну, а такую вось пагоню, фотазону арганізавала Аб'яднаная грамадзянская партыя. Былы лідар і цяперашнія лідары АГП Анатоль Лябедзька і спадар Мікалай Казлоў знаходзяцца вось побач. Спадар Анатоль, можна вас на хвіліну? Добры дзень, спадар Анатоль, з надыходзячым вас святам. Да. Спадар Анатоль, вы ўжо трошкі адышлі як бы ад палітыкі, але ўсё адно застаецеся дзесьці побач. А раскажыце, вось вы адначасова і ў грамадскай дзейнасці, крышачку ў палітычнай. Чаму вот палітыкі і грамадскія вот дзеячы не змаглі дамовіцца на адзін дзень волі? Ну вось думаю, можа, на будучыню браць такую функцыю пасярэдніка паміж аднымі і другімі, таму што самая добрая справа, якую робіць як мага большая колькасць людзей. Это ўжо даказана жыццём, досведам не толькі Беларусі, але і іншых краін. Я думаю, крышку закружылася галава у кагосьці нейкія там амбіцыі, а справа ж яна адна. Таму што калі у мінулы раз было там десяткі тысяч, што калі б разам рабілі, то сёлета было б не менш можна было б сабраць. І я думаю, гэта трэба сказаць проста пра гэта, але зрабіць працу над памылкамі. Зразумела. А пляцоўка вас сённяшняя задавальняе ці не? Ну, па вялікаму рахунку, мне страшэнна не падабаецца Бангалор таксама. Але я думаю, мы самі стварылі такі імідж вот гэтаму месту. Пытанне не ў тым, што гэта Бангалор ці іншае. Пытанне, колькі там людзей. То бок можна было ісці на Бангалор? Я думаю, што калі б была супольная пазіцыя і, ну, была такая альтэрнатыва: альбо Бангалор і там сабраць 50 тысяч рэальна і нічога, то трэба было б браць Бангалор. Трэба паказаць, наколькі нас багата, наколькі нас шмат, што гэта свята. Я думаю, што і так з кожным годам, не ведаю колькі там, 100 тысяч, але прыбаўляецца прыхільнікаў гэтага свята, Дня волі, і гэта самае галоўнае. Тренд ёсць, і ён дастаткова моцны, яго трэба проста падтрымоўваць. Ясна. Спадар Анатоль, а раскажыце, чым вы цяпер займаецеся? Я ўсім займаюся. Я ўжо лічу, што я і блогер, што я і займаюся, ну, спрабую ствараць нейкія пляцоўкі для камунікацый, для размоў. Гэта розныя пляцоўкі. Ну вот зараз яшчэ далучыўся да стварэння канстытуцыйнай камісіі. Я таксама думаю, што калі чакаць, што, ну, у нас будзе нейкі казахскі варыянт транзіта улады, то нам трэба думаць і пра гэта. Заўсёды добра падрыхтаваны той, у каго ёсць адказы на ўсе пытанні, у каго ёсць альтэрнатывы, у каго ёсць пакет законаў, у тым ліку і той же самай канстытуцыі, бо будзе дыскусія. Калі ўлада пачне мяняць канстытуцыю, то нам трэба сказаць, што у нас ёсць альтэрнатыва. Да гэта таксама прычыніўся. Я думаю, гэта вельмі важна, гэта актуальна. Будзеце сёння са сцэны выступаць? Не, я сёння хацеў бы, каб выступалі вот лідар маладых дэмакратаў і Казлоў, а я з задавальненнем паслухаю. Я ўжо навыступаўся за сваё жыццё не толькі вот пад беларускім небам, на ўсіх пляцоўках, так што буду слухаць і пляскаць у далоні. А на прэзідэнцкія выбары плануеце ўдзельнічаць ці не? Я прыхільнік таго, каб з праймерис выйшаў адзіны кандыдат, той, хто рэальна збярэ 100 тысяч подпісаў, які можа быць альтэрнатывай, бо ўсё астатняе выглядае сумна. Ну, у праймерис будзеце браць удзел? Я буду падтрымоўваць Міколу Казлова, які вылучаны Аб'яднанай грамадзянскай партыі, і гатовы падтрымоўваць таго, хто выйграе праймерис, ці гэта Казлоў, ці гэта Севярынец, ці гэта Губарэвіч. Мне падаецца, тут патрэбна еднасць. Ясна. Добра, дзякуй вялікі. Са святам. Паразмаўлялі з былым кіраўніком Аб'яднанай грамадзянскай партыі, гаспадаром Анатолем Лябедзькам. Кажа, што можна было і прыходзіць сёння і на Бангалор, не абавязкова трэба было ісці на Кіеўскі сквер, галоўная колькасць людзей, якая збярэцца. Ну, дадзены момант, напэўна, можа, 1000 чалавек ужо прыйшло на гэту пляцоўку каля кінатэатра «Кіеў». Людзі паціху падыходзяць, сам канцэрт пакуль што не пачынаецца, само мерапрыемства будзе каля 5 гадзін. Скажем таксама, што цалкам узяты пад вот такую агароджа, узятая пляцоўка, людзі праходзяць праз кардоны міліцыі. Ну, але мы скажем, што міліцыя працуе дастаткова карэктна, ніякіх там асаблівых прыдзірак няма да ўдзельнікаў мерапрыемства. Всё ціха, бо акцыя дазволена. Вот, напэўна, ўжо пачынаюцца канцэртныя выступы на Дні Волі. Працуюць фудкорты, вельмі пахне моцна шашлыком сёння тут. Алесь Марачкін, вядомы мастак, прыйшоў на гэта мерапрыемства. Дастаткова шмат і моладзі, і людзей больш старэйшага пакалення на гэтых мерапрыемствах. Всім привітання. На сцені зараз гурт «Водар». Гурт «Водар» — Гурт «Водар» будзе адкрываць мерапрыемства сёння. Гэта сонечны дзень. Хоць і халодны, сагравацца разам з музыкай, і без лішніх слоў пачнем адразу. Я зашпіліў апошні Бачым, зноў прадаюць бел-чырвона-белыя сцяжкі, такія маленькія. Раней гэтыя людзі звычайна вельмі часта прадавалі расійскую сімволіку, а цяпер вось ужо пераключыліся на бел-чырвона-белыя. Ну, бізнес ёсць бізнес, нічога асабістага, як кажуць у такіх выпадках. Глядзець у вырай, нырнуць у шквадар з галавой, піць каву, гарбатку з мёдам, дагадку, агульны смех у глушы лясной, разбудзі мяне. Утульнасць чакае ў дзвярах, утульнасць чакае ў дамах. Пора мне збірацца, збірацца ў вечны сон. Чакае мяне там дом, чакае мяне яна. Моя вясна, нырнуць у шумахах з галавой. Дарэчы, калі заходзілі на пляцоўку Кіеўскага сквера, то людзі падлічвалі дакладную колькасць удзельнікаў мерапрыемства, і я думаю, што, напэўна, напрыканцы будзе агучаная. Палітычны аглядальнік Паўлюк Быкоўскі разам са сваёй дачкой прыйшоў на мерапрыемства. Глуши лясной, разбудим. Да, он до шоколады подойдет. А, да. З розных уваходаў людзі ідуць, падыходзяць на мерапрыемства. За що ні? Да. Пошли. Добре. Расскажи. Ой. Добры дзень. З «Нашай Нівы». Раскажаце пра сённяшняе мерапрыемства нам? О, мероприемство, ну, хорош, нормально собралось. Ну, в принципе, ну, раньше вообще побольше собиралось. Ну, пока что еще только начало, наверное, еще потянется. А вы часта ўдзельнічалі? Да, раньше тоже приезжал. А вы адкуль? Сам с Горок. О, з Горак аж вы прыехалі так? Да. Ну да, с Могилевской области. А як дабіраліся? На поезде? О, і ў мінулым годзе былі каля опернага тэатра? Да, в прошлом году был. І як уражанне прошлого Ну, года? в том году больше было людей. Больше. У Горках многія ведаюць, што такое Дзень Волі? Да. У нас там есть тоже, у нас как бы и фанаты есть, и тоже, которые и на сектор приносят как бы тоже стяги. Ясна. Так что едут. Ясна. А самі вы як да гэтага ўсё даведаліся, як прыйшлі? А я учился, получается, в педагогическом колледже, ну, возле Горок там. И получается, у нас там был Василий Иванович такой, он вот разговаривает на белорусской мове, получается, да, и его жена тоже вот такой разговаривает на белорусской мове. И они вот приглашали к нам группы разные, вот, приезжали к нам Хурма, Нави Бенд приезжали. Вот, и У он колледж, да? Да, в колледж именно. И вот он нас и ко всему этому подтянул. Ні аднаго вас? Не, ну много людей. Да? Конечно, да. И много раньше приезжали, когда учился еще в колледже, приезжали. А цяпер, можа, настаўнікам працуеце? Нет, я сейчас работаю не по специальности, работаю обойщиком мебели. А, ясна. Добра, дзякуй вам вялікі. Усяго добрага. Бачым, людзі на Дзень Волі прыязджаюць аж з Горак, як бы з іншага з усходняга канца Беларусі, з мяжы з Расіяй. Добры дзень. А вы яшчэ, можа, у школе вучыцеся? Не. Не ўжо? Я вучуся ў Варшаве. А, у Варшаве, ясна. А адкуль пра Дзень Волі даведаліся? О, о, не. По-русски могу сказать. Конечно. Но я каждый день хожу сюда, поэтому. Каждый год? Каждый год, да. Год, все правильно. Да, каждый год хожу сюда на День воли, поэтому даведаўся з інтэрнэту. Вот. А ўвогуле пра свята такое, што існуе Дзень Волі, калі даведаліся? О, калі мне было 10 гадоў. Ого. Myślę, że tak. Хто, бацькі, можа, расказалі? Не, сам даведаўся. Самі? Бо мне to zawsze было интересно. І прыходзім tutaj, каб змяніць сітуацыю ў краіне, каб зрабіць што-небудзь лепей. Ясна. А то ваша сястра? Так. Упершыню, можа быць, на акцыі? Так. Ясна. Падабаецца? Да. А, нравится? Да. Ясна. Добра, дзякуй. Партії і портрет Леніна, за які ти казали, що сказав спортної діяти. Не, он не сказал, а я б хотел задать. Да. И он бы сказал так, как вы радули. А про коммунистическую партию Шмат сцяжкоў раздаюць такіх вот невялікіх людзям задарма. В прынцыпе, атрыбутыкі бел-чырвона-белай дастаткова многа сёння. Колькасць людзей усё ўзрастае. Пасярод, вот, скажем, Кіеўскага сквера знаходзіцца такі вот фонтан, который зараз не працуе. І вот это крыху замінае. Напэўна, калі б яго не было, бо была б большая прастора і больш колькасць людзей было б бачна. Так трошкі, конечно, людзі расцярушаныя. Людзі абедаюць, ёсць шашлычкі, ёсць капуста, кетчуп, всё нормально. Прытанне. А тут ідзе продаж рознай атрыбутыкай, а таксама адзеннем, мерчам з Пагонямі, з іншай нацыянальнай сімволікай. Дэпутат Палаты прадстаўнікоў спадарня Алена Анісім з былым кіраўніком ТБМ Алегам Трусавым таксама прыйшлі на мерапрыемства. Стаяць каля стэнда часопіса «Архэ». Кубачкі прадаюцца, іншая прадукцыя. Спадарыня Алена. Нагадаем, што мерапрыемства сёння праходзіць да 101 угодку абвяшчэння Беларускай Народнай Рэспублікі. Учора прыйшла акцыя ў Горадні, а сёння ў Мінску. Сёння ў Мінску, дарэчы, завітала дэпутат Палаты прадстаўнікоў спадарыня Алена Анісім. Спадарыня Алена, раскажыце, як вам сённяшняе мерапрыемства? Добры дзень, усіх са святам, але хачу перш за ўсё зазначыць, што я не завітала, я адмыслова сюды прыйшла, каб быць разам з тымі, для каго ідэалы БНР гэта не проста словы, а што гэта, скажем, той арыенцір у жыцці, якім яны кіруюцца. У мяне святочны настрой, як і ў многіх тых, хто сёння прыйшоў сюды. Спадарыня Алена, вы ж, відаць, ужо святкуеце гэты дзень з 80-х гадоў, так? Ну, не буду казаць, што з 80-х гадоў, але тое, што ўжо калі я прыйшла ў ТБМ у 99 годзе, то ўжо 20 гадоў дакладна. А іншых дэпутатаў павіншуеце з Днём Волі ці не? Безумоўна, асабліва калі там у нам з Віталём удасца нешта зрабіць, бо прыадкрыю вам такі сакрэт. У Віталя Супрановича, «Беларуская музычная альтэрнатыва», знайшлося колькі дыскаў, якія прысвечаны нашай беларускай сімволіцы. І вось адзін з дыскаў я ўжо падаравала дэпутату задоўга, праўда, там дзесьці за пару тыдняў да святкавання. Але тым не менш усё яшчэ наперадзе. У нас наперадзе не адно свята, Дзень Волі. Там можна кожны дзень дарыць нешта беларускае, заахвочваць да беларушчыны з тым, каб можна было раз у год падвесці вынікі, што мы зрабілі, што атрымалася, а што яшчэ трэба зрабіць. Ясна. Спадарыня Алена, вы сёння будзеце выступаць на сцэне? Калі дадуць слова, абавязкова. А пра што будзеце казаць? Буду казаць якраз такі пра тое, што важна, святкуючы, не забывацца пра тое, што і ў будні трэба працаваць на беларушчыну. І толькі тады ідэалы БНР запануюць і ўсталююцца ў нас на Беларусі, калі свята пранікне у кожны дом, і кожная сям'я будзе яго святкаваць не па прымусу, а па пакліканні душы. А як вам здаецца, увогуле больш людзей стала даведвацца, што такое Дзень Волі, што такое БНР, успрымаць гэты дзень як свята? Безумоўна, стала больш людзей, і вельмі важна тое, што ўсё больш і больш людзей ставіцца да гэтага прыхільна. Бо, як мы бачым, недобразычліўцы Беларусі усяляк стараюцца нанесці нейкі негатыў на гэтае свята, адмовіць беларусам увогуле ў праве на дзяржаўнасць і на тое, каб жыць у сваёй незалежнай краіне. Таму вельмі важна, што людзі далучаюцца, што людзі даведваюцца і Такім чынам беларушчына пашыраецца. Ясна. Дзякуй вам вялікі, са святам яшчэ раз. Са святам. Абяцаю, што таксама не будзе сёння на мерапрыемстве і Ганна Канапацкая, другі дэпутат дэмакратычны Палаты прадстаўнікоў, а не толькі Алена Анісім. Пра гэта нам сёння казаў Юрась Губарэвіч. Паглядзім, пакуль спадарыні Канапацкай не бачна. Добрый. Ох. Ох. Добрый день. Ой. Добрый день. А можно вам пару пытанняў задаць? Можно? А раскажыце, хто вас запрасіў на мерапрыемства? О, а мы сами. Самі? Сами, разрешением, Мингорисполком. Да. Да, сами. А як падтрымліваеце такія мерапрыемствы, як Дзень Волі? А мы падтрымалі мерапрыемствы ўсе. Да? Да. Ясна. Гандаль нармальна ідзе? Гандаль добры, бо з шашлыкамі мы адны стаім сёння. Ясна. Добранька. Дзякуй вам вялікі. Тоже с праздником. Са святам. Напэўна, упершыню на Дзень Волі можна купіць шашлыкі, пачаставацца імі. Але ў цэлым, як бы сказаць сёння, што крышачку горш зладжаны сістэма грамадскага харчавання, чым учора. Учора, напэўна, фуд-тракаў, іншых месцаў, дзе можна паесці, было крышачку больш, чым сёння. Каля 1000, можа, крышку меней, чалавек 800 знаходзяцца на пляцоўцы ля Кіеўскага сквера. Выступаюць музыкі, гурт «Водар». Ой, там дзяўчынка стаіць. Ой. Ой, добры дзень. А можа, раскажаце, што ў вас тут такое? Гэта резиночки, якія мы рабілі сваімі рукамі. Сваімі рукамі? А вы што, іх прадаеце ці што сёння? Да, мы іх сёння прадаём. А па якой цане, можа, раскажаце? Хтосьці з гледачоў захочацца і набудзе. Ну, вось гэты вот будзе па 1,5, маленькія. Вось гэты па 3. Вось Бел гэты чырвона-белыя такія, да, па 3? Вось гэты будуць па 2 рублі, гэта па 3. Ага. Ясна. А на што пойдуць грошы? На ровары. На ровар? О, файная ідэя. Да лета ровар купіць, так? Так. Ясна. А нехта ўжо набываў? Да. Ясна. Адкуль вы так добра беларускую мову ведаеце? Ад татулі. Татуля? Мой татуля, ён самы галоўны ў партыі. А ў якой? БНР. Ясна. Дзякуй вялікі вам. Усё добра. Больш за 100 чалавек сёння ўжо глядзіць наш стрым. Далучайцеся, глядзіце таксама мерапрыемства, бачыце, якія пазітыўныя людзі з'яўляюцца ў нашым стрыме, прадаюць такія вот гумачкі для валасоў, для таго з марай купіць ровар на лета. Приятно, а с другой стороны. Ідзе збор таксама на ахвяраванне на Курапацкія крыжы. Добры дзень. А раскажыце, калі ласка, збіраеце на крыжы, тое, што ўлады прапануюць, не падабаецца вам? А што яны прапануюць? Ну, усталявалі ж нейкі там мемарыял. Там. Ну, ведаеце, адмыслова жа зрабілі што? Значыць, адмыслова зрабілі тое, што яны ўлезлі з гэтым памятным знакам, чыноўнікі. І фактычна зараз забаранілі ставіць крыжы. Так. Значыць, сітуацыя вось у чым. Я Бачыце, людзі вот падыходзяць. Я ведаю гэта дакладна. Эта информация, скажем так, уже вядома с прошлого года. Значит, план по знішчэнню Курапатаў распрацаваны на Лубянке, ФСБ. Значит, куратором на Беларуси з'яўляецца Мясцовая філія. Выканаўцы: Мінскі аблвыканкам, Мінскі райвыканкам, Бараўлянскі лес спецлесгас і, як не дзіва, Мінск аблдарбуд. Вось, яны выканаўцы па знішчэнню вот мемарыяла. Пастаўлены тры задачи. Пастаўлены тры задачи. Першая задача — не дапусціць усталявання новых крыжоў. Праз ведомства яны зараз крыж, хрысціянскі сімвал ушанавання памяці, падвялі пад манументальнае мастацтва. Хотя, калі чытаць першую главу вот этого постановы этой про монументальное мастацтва, там про крыж ни слова не сказано. Расписано все. Помнікі, там тое, сёе. Но про крыж ни слова не сказано. Але вот яны і зараз вот людзей, побач со мной быў Валера Рабцаў, это самое, вот, который таксама яго судзіць з Мінскаблдора, что уяўляеце сабе, что люди памянялі крыжовы перыметр. Это яшчэ было ўзгоднена значит, с навуковым кіраўніком Курапатавым Майей Тодоровной Кляшторнай. Так вось, это первая задача, чтобы забараніць ставить новые крыжы. Другая задача — поэтапно прыбраць старыя крыжы. Ну і ў выніку на трэцім этапе планировалася як бы знішчыць магілы. Я чаму кажу, што гэта расійскі план? І ведаеце, вот для нас Курапаты ёсць помнікам расійскага генацыда беларускага народа. Ведаеце чаму? Таму што Беларусь па Рыжскай дамове была падзелена паміж Польшай і Расійскай Федэрацыяй. І мы находились под оккупацией. Значит, есть уникальный даведнік, называется «Даведнік кадрового склада органов держбезпеки СССР 1935-1939 года». Об чекистах, да? И там пералічаны в адсотках кадровый склад. И вот, значит, центральный аппарат 66,9 расейцы, потым ідуць латышы і потым габрэі, асноўная маса. Сярэдняе звено і шараговы склад 77,3. Значит, ёсць дакументы таксама, значит, славные чекисты российские приезжали с внутренних российских губерний на территорию Беларуси, працавалі вахтовым методом, постреляют людей у патыліцу, як кажуць, шматлікіх Курапатам, праз некаторы час поп'юць гарэлачкі і съезжают назад домой. И вот такая ситуация. И таму по Куропатах ідзе весь час удар. Але народны мемарыял існуе. Ахвяроўваюць сёння людзі, да? Ахвяроўваюць, так, існуе, ён будзе все равно працягвацца, людзі будуць ставіць крыжы. Таму што, ведаеце, у нас, у беларусаў, ёсць наша нацыянальна-хрысціянская традыцыя ушанавання памяці праз крыжы. І эта традыцыя ёсць уже сама помнікам, жывым помнікам памяці. То есть кожнае пакаленне нясе ў Курапаты, кожнае пакаленне новыя крыжы і іх усталёўвае. Это вечны помнік. Так вось, я хацеў бы сказаць, што і арганізатары, і выканаўцы знішчэння ці адмаўлення народного мемарыяла Курапаты крыжоў павінны ведаць, што гэта ўжо, калі яны гэта будуць рабіць, это злачынства супраць чалавецтва, і гэта ўжо Гаага, это вельмі сур'ёзная рэч. Таму вот такая ситуация, мы змагаемся, мы все равно робім справу, там людзі прысутнічаюць, і, як вы ведаеце, і на браме так званого этого «Поедем, поедим», все это фіксуецца. Таксама прыйдзе час, і наведвальнікам гэтай рэстарацыі будзе зададзена пытанне: вас жа папярэджвалі, ну як так можна прыехаць на прывітанне, на эту самую, на Добра, спадар Чахольскі, дзякуй вялікі за каментар. Все, пойдзем тады. Больш за 1000 чалавек ужо знаходзіцца на пляцоўцы. месцы ля Кіеўскага сквера. Працягваецца канцэрт, людзі збіраюцца. Где наша свобода, где край земли шире? Стеражися, вандроўнік. Адбываецца збор сродкаў на сённяшняе мерапрыемства. Раскажыце, як людзі ахвяроўваюць. Добра, можна сказаць, трошку па-рознаму. А колькі часу вы ўжо збіраеце? З 12:30. 12:30, так? Трошку ёсць. Трошкі. Трошку аптымістычна. Як думаеце, ёсць надзея, што збярэцца цалкам неабходная сума? Не магу так прагназаваць, але мы будзем мысліць, што ўсё будзе добра. А тым, хто ахвяроўвае, дарыцца сцяжок, так? Так. Ясна. Добра, дзякую. Бачыце, не толькі сёння нагода для свята, некаторыя людзі выйшлі, каб выказаць свае прэтэнзіі, патрабаванні. Вось бачыце, мужчына выйшаў з плакатам «Беларусь стала страной не для жизни, СОС, а для выживания». Ну, то, напэўна, пакуль што адзіны вось такі палітычны лозунг, які ёсць на сённяшняй акцыі. Добры настрой, добры сонечны надвор'е, конечно. Выступіў першы гурт «Водар», пасля будзе далей працяг. Як настроіцца людзі тут? Мінск, я бачу, вас усё больш і больш прыбывае на гэтай пляцоўцы, і гэта вельмі, вельмі добра і цудоўна. Сябры, вы тут ёсць? Я вас не чую, мінчукі! Яшчэ разочак, ёсць вы тут ці не? Усім добрага настрою, сябры. У нас пачынае рыхтавацца гурт, беларускамоўны гурт. Як яго назва, крышку пазней я вам абвяшчу. Ну а вось у дадзены момант на гэтую сцэну запрашаюцца дэмакратычныя сілы. Пачынаецца выступ палітыкаў. На сцэне, можа, пойдзем паслухаем, хто будзе выступаць, што будуць сказаць. Ігар Барысаў, кіраўнік сацыял-дэмакраты беларускай, першы будзе выступоўцам на сённяшнім Дні Волі. Партыі Мікалай Казлоў. Апладысменты! Мікалай Казлоў Руху за свабоду і Юрась Губарэвіч. Сустаршыня беларускай хрысціянскай дэмакратыі Віталь Рымашэўскі Так, і Вольга Кавалькова. І Віталь Рымашэўскі, як прадстаўнік БХД. Паслухаем, паглядзім, што вы будуць сказаць выступоўцы. Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Віншую вас са 101 угодкамі заснавання Беларускай Народнай Рэспублікі. І я думаю, першае, што мы скажам разам з вамі, скажам тым людзям, каму сёння не стаяць помнікі на нашых гарадах, але тым людзям, которые з'яўляюцца заснавальнікамі і волатамі Беларусі, ад Канстанціна Астрожскага і Еўрасініі Полацкай да Васіля Быкава і Уладзіміра Караткевіча, скажам ім наша дзякуй! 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 Але быць іх годнымі нашчадкамі — гэта не толькі ўшаноўваць іх памяць. Быць іх годнымі нашчадкамі — гэта таксама працягваць іх справу, бараніць Беларусь і яе незалежнасць. А незалежнасць Беларусі пачынаецца з ушанавання продкаў, нацыянальных сімвалаў і адраджэння нашай роднай беларускай мовы. Бо той, хто зганьбіць родны сцяг, тое самае, што плюне ў твар свайму бацьку. А хто адмовіцца ад роднай мовы, усё адно, што забудзе родную маці. Таму сёння мы прапануем разам з вамі распачаць кампанію «Наш сцяг, наша мова, наша незалежнасць». І першы крок, які вы можаце зрабіць, далучыцца, паставіць подпіс у абарону бел-чырвона-белага сцягу, у падтрымку беларускай мовы. Каб паўсюль ужо ў 2019 годзе бел-чырвона-белы сцяг быў ушанаваны беларускай дзяржавай і абаронены законам, каб ужо з 1 верасня 2019 года кожны малады беларус мог свабодна абіраць навучанне на беларускай мове. Каб па ўсём свеце, дзе б'ецца сэрца беларусаў, гучала беларускае слова. І жыла Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Дарагія сяброўкі і сябры, ад імя Беларускай сацыял-дэмакратычнай партыі Грамады віншую вас з Днём Волі! Жыве Беларусь! Мне, як сацыял-дэмакрату, удвайне прыемней стаяць тут, на гэтай сцэне, таму што ля вытокаў Беларускай Народнай Рэспублікі якраз такі стаялі сацыял-дэмакраты. І першы ўрад быў сацыял-дэмакратычным, а аўтарам трэцяй уставной граматы быў сацыял-дэмакрат Антон Луцкевич. 101 год таму бацькі-заснавальнікі Беларусі думалі пра тое, што Беларусь будзе дэмакратычнай дзяржавай. Дэмакратычнай дзяржавай павінны адбывацца свабодныя і справядлівыя выбары. На жаль, мы ведаем, у якой дзяржаве мы жывем, і пра гэта казаць не выпадае. Адзіная магчымасць, як дамагацца гэтага, гэта больш актыўна ўдзельнічаць у кампаніі назірання за выбарамі. Гэта больш прынцыпова адстойваць сваю пазіцыю, свой выбар. І што трэба сказаць на канцы? Жыве Беларусь! Далучайцеся да нашых палітычных арганізацый, будзьце больш прынцыповымі, і разам мы можам змяніць нашу будучыню. Будучыня за намі! Жыве Беларусь! Прывітанне, сябры, віншую ўсіх з сённяшнім святам, з такім сонечным надвор'ем. І незалежнасць, як казалі мае калегі, гэта таксама незалежная судовая сістэма. Гэта калі чыноўнікі абараняюць і прадстаўляюць нашы з вами інтарэсы. Незалежнасць — гэта калі міліцыя з намі, калі яна нас абараняе, а не катуе. У гэтым ёсць незалежнасць нашай краіны. Незалежнасць — гэта таксама годнае жыццё нашых сем'яў. Незалежнасць — гэта калі кожны пенсіянер у нашай краіне можа дазволіць сабе годны лад жыцця. Незалежнасць — гэта калі і жанчыны, і мужчыны ў нашай краіне маюць роўныя правы і абавязкі. Незалежнасць складаецца з вялікай колькасці складнікаў. Гэта эканоміка і сацыяльная эканоміка. І сёння, у гэты дзень, калі мы святкуем Дзень незалежнасці нашай краіны, мы павінны казаць, што незалежныя суды, незалежныя чыноўнікі і ўсе тыя людзі, які прадстаўляюць нашы інтарэсы, павінны быць з народам. Таму што народ абірае уладу. І народ — гэта улада ў нашай краіне. Я вас усіх віншую, я жадаю вам добрага настрою. Я жадаю, каб кожны дзень чырвона-белыя сцягі і беларуская мова гучалі паўсюль, каб з кожным днём наша моладзь бачыла перспектыву ў нашай краіне, каб мы не з'язджалі на заробкі, каб мы мелі магчымасць уладкавацца на працу у нашай краіне. І я вас віншую, усіх абдымаю. Жыве Беларусь! Шаноўныя сябры, дазвольце ад імя Руха за свабоду прывітаць вас з Днём Волі. Гэта цудоўнае свята, і нас ужо тут тысячи. Я веру, што цягам дня будзе яшчэ болей людзей. Бо Беларусь жыла, жыве і будзе жыць. Жыве Беларусь! Больш за сотню гадоў таму айцы-заснавальнікі Беларускай Рэспублікі знаходзіліся в вельмі складаных умовах. Распад Расійскай імперыі, нараджэнне бальшавізма. Тым не менш, яны знайшлі ў сябе сілы і волю, каб заявіць пра стварэнне новай незалежнай беларускай дзяржавы. Гэтую надзею яны пакінулі нам у спадчыну. Дзякуючы гэтаму мы ўжо маем незалежную Рэспубліку Беларусь. Але што робіць сённяшняе кіраўніцтва? Яно першымі крокамі ідзе і здае нашу незалежнасць, наш суверэнітэт. Яно падпісвае дамову аб стварэнні саюзнай дзяржавы з імперскай Расіяй, нашай усходняй суседкай. Яны не пытаюць нас, не пытаюць грамадства, ці хочам мы гэтых залежнасцяў, ці хочам мы жыць у адной саюзнай дзяржаве, залежыць як палітычна, так і эканамічна. Таму зараз я хацеў бы звярнуцца да вас. І каб вы адказалі на гэтае пытанне, адказалі гучна, каб ваш голас был пачуты в Драздах, якія адсюль значна бліжэй, чым ад цэнтру Мінска. Ці патрэбна нам саюзная дзяржава са сталіцай Маскве? Ці патрэбны нам расійскі рубель і выбары в саюзны парламент? Ці можна назваць гарантам незалежнасці чалавека, які падпісвае ганебныя саюзныя дамовы? А ці хочам мы жыць у сапраўды незалежнай Беларусі? Ці хочам мы, каб Беларусь была паўнапраўнай часткай сям'і еўрапейскіх народаў? Ці зробім мы ўсё магчымае, каб пабудаваць незалежную еўрапейскую і дэмакратычную Беларусь? То ці жыве Беларусь? Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Здравствуйте, друзья! Я от имени Объединенной гражданской партии поздравляю вас с этим замечательным праздником. Независимость страны – это прежде всего и безопасность страны, и суверенитет страны. Мы вспомним слова одной из известной песни: «Мы, белорусы, мирные люди». Помните, да, такое? Статья 18 Конституции говорит, что целью Беларуси является безъядерный статус и нейтралитет. Безъядерный статус мы уже получили, мы отдали ядерное оружие. Но у нас остались стратегические военные объекты Российской Федерации, иностранного государства. Разве нам это добавляет безопасности, суверенитета и независимости? Нет. Я считаю, что наша задача и требуем, чтобы иностранные базы были выведены. Наша цель не нейтралитет. И договор ОДКБ нас совершенно не приближает к этой цели. Друзья мои, мы должны требовать от властей, чтобы выхода из договора о коллективной безопасности. Мы должны требовать вывода иностранных баз с территории Беларуси. Жыве Беларусь! Совсем. Сябры, давайце моцнымі апладысментамі падтрымаем нашы дзяржаўныя сілы, дзяржаўную моц нашай краіны, нашай роднай Рэспублікі Беларусь. Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Сябры, усім прыемнага настрою, а мы працягваем, і пад вашы апладысменты ўжо на гэтай сцэне з'явілася беларускамоўная наша родная менская група, гурт «КАС». Апладысменты! І пакуль вот літаральна яшчэ одна хвіліначка, нагадаю. І ад імя арганізатараў асабліва дзякуем за падтрымку Дня Волі згуртаванне беларускай моладзі ў Амерыцы і яго старшыню спадара Міколу, а таксама і дзякуем спадару Віталю Петуху, спадарыні Тацяне і іншым ахвярадаўцам. Сябры, апладысменты ім. Дзякуй вам вялікі. І калі ў кагось ёсць магчымасць, сябры, ахвяруйце, ахвяруйце на канцэрт, на сапраўднае свята, ахвяруйце на музыку, у намётах ёсць скарбоначкі, падыходзьце ды ахвяруйце. Жыве родная незалежная краіна! Як вы чулі, толькі што выступалі палітыкі, кіраўнікі палітычных партый, якія арганізоўвалі дадзенае мерапрыемства. У прыватнасці старшыня, сустаршыня Беларускай хрысціянскай дэмакратыі Віталь Рымашэўскі абвесціў аб пачатку акцыі «Наша мова, наш сцяг, наша незалежнасць». Былі іншыя выступы, прынамсі Юрась Губарэвіч, кіраўнік руху «За свабоду», казаў аб тым, што кіраўнік руху «За свабоду» Юрась Губарэвіч казаў аб тым, што на сённяшні момант нельга давяраць Лукашэнку як гаранту незалежнасці краіны і што сёння мы самі павінны дбаць аб незалежнасці. Людзі збіраюцца, і пляцоўка. Вось да фантана якраз амаль цалкам запоўненая. Ну а пасля фантана тут у асноўным як бы людзі тусуюцца, дзяцей шмат, вось малюецца на асфальце крэйдай. Паглядзім, вон хлопец з украінскім сцягам. Это кіраўнік Маладога фронту Дзяніс Урбановіч з плакатамі аб свабодзе палітвязня. А, Дзяніс, прывітанне. А, скажыце, а вы сёння не толькі святкуеце, але нагадваеце пра палітвязняў, так? Да, нагадваем палітвязні Фядыніч, Баранович, Барановича, якога перавялі апошні тэрмін адбываць на крытую, наколькі ведаем. Вось. Немного ціск на іх. Вось Фядыніча, таксама і Міхаіла Жамчужнага. Конечно, ідэя не моя. Вось. Таму мы решили нагадаць на Дзень волі о тым, што вось, ёсць у нас палітвязні. Через гадзіну мы будзем ужо на Курапатах. А сёння ўжо едзеце на Курапаты зноў, да? Таксама едзем на Курапаты, сёння Маладога фронта варта. Вось, таму жадаючыя хай далучаюцца. Таксама заўтра на малітву запрашаем а 6 гадзіне, Галгофа, Курапаты. А колькі цяпер людзей збіраецца на варту звычайна? Пяць чалавек заўсёды ёсць. Кожны дзень там ёсць, хто нясе варту. Мы, Малады фронт, нясем пятніца, субота і нядзеля. Ага. А іншая арганізацыя, которая гэтыя дні збіраліся несці варту, што яны? Беларуская хрысціянская дэмакратыя, серада. Вось, рух салідарнасці «Разам», Сіўчык, аўторак, панядзелак там, ну, усе як бы збіраюцца. Вось, чацверг таксама. Зміцер Дашкевич, пятніца з маладафронтаўцамі. Я субота, нядзеля. Ясна. Добра, дзякуй вялікі. Лідар Маладога фронту Дзяніс Урбановіч нагадвае пра людзей, якія знаходзяцца ў вязніцы, у турме. Ой, добра. Са сцэны гучыць песня пра двух буслоў. Ну, а людзі як бы проста стасуюцца між сабой, можна сказаць, так добра праводзяць час. О, Сяргей Шалый. Пойдзем з Шалым пагутарым. Сяргей, прывітанне. Сяргей Чалы чамусьці не захацеў гутарыць. Чалы проста быў учора ў Горадні, мы бачылі, мог бы параўнаць мерапрыемства, сказаць, дзе было лепш, дзе было горш. Але чамусьці вось пакуль што адмаўляецца ад каментароў. Ой. Ой, добры дзень. Са святам вас. Можаце пару слоў сказаць пра Дзень Волі сённяшні? Не. А чаму? Хлопцы ў чорных акулярах таксама неахвотна размаўляюць пра тэму Дня Волі. Добры дзень. Спадар Падкарытаў, вядомы бізнесмен, мецэнат, які нядаўна вось быў у Антарктыдзе, мы на Нашай Ніве рабілі з ім гутарку. Спадар Падкарытаў, раскажыце, як вам сённяшняе мерапрыемства? Часта наведваеце нешта падобнае, прыязджаеце ў краіну? Ну, два апошнія гады. Першы раз вось я быў на стагоддзі. І мне спадабалася, я вырашыў, што трэба бываць у гэты дзень менавіта тут, у Беларусі. Ну, сёння цудоўны дзень, людзі падыходзяць, я думаю, што будзе яшчэ больш. Спадар Павел, вы ж выхоўваліся не ў Беларусі, а калі ўпершыню даведаліся, што існуе такі Дзень Волі? О, Дзень Волі. Ну, цяжка дакладна адказаць. Ну, не так давно, шчыра Не так давно, да? Ну, прынамсі, калі пачаў цікавіцца ужо Беларусію, кантактаваць з Уладзімірам Арловым, то ён дакладна мне сказаў, што Дзень Волі — гэта 25 А спадара Арлова не будзе сёння? А я не ведаю, яшчэ я вчера, ну, вчера прилетел только, вот не связывался еще с ним. А ў Горадні не было жадання махнуць учора? А, ну, я не поспевал уже просто. Я был здесь вчера на импрезе, ну вот сегодня я вырашыў побывать тут. Ясна. І як уражанне? Мне падабаецца вельмі. Надвор'е спрыяе так. Да, і надвор'е, і музыка добрая, і такія людзі светлыя, усе натхнёныя. Гэта цудоўны дзень сёння. Зразумела. Добра, дзякую вам. Са святам вас. А колькасць людзей працягвае расці, людзі падыходзяць, мерапрыемства, нагадаем, што будзе доўжыцца мінімум да 18 гадзіны, так што ўсе жадаючыя мінчукі, напэўна, і не толькі мінчукі, яшчэ цалкам спакойна могуць паспець на сённяшняе мерапрыемства. Здаецца, пакуль што выступы музыкаў, ну, не самае такое вот цэнтральнае месца сённяшняга мерапрыемства. Людзям хутчэй проста цікава паміж сабой пагаварыць, сустрэцца, палунаць сцягамі нацыянальнымі. Добры дзень. Скажыце, а вам падабаецца сённяшняе мерапрыемства? Вельмі музыка гучная. Я уже А што, хацелі б больш выступаў нейкіх? Я хотел бы больше, каб народу было. Двухмиллионный город павінен, ну, не крыху нават, а вельмі, вельмі крыху болей народу. А летась былі? Я кожны год хожу. А летась, здаецца, было трохі болей, да? Позалетась, по-моему, тут было. Я был 13-й, мой сябар 14, еще один 15-й. Но не лічачы гэтых самых, ведаеце каго. Ага, ясна. У цывільным. Палітыкаў слухалі? Да. І штосьці пачулі ад іх вартае? Важно не что почуешь, что як мы будем реагировать, и что мы будем. Кожны год мы чуем одно и то же, а реагуем, бачыце, якім складам. Вот. Так не падабаецца, што музыкі шмат, так? Ну, и я уже старый, глуховатый, я уже поэтому мне уже, да-да, уже глуховатый, собираюсь. Вот в понедельник у меня талон Зразумела. Вот, по этому делу. Добра, дзякуй вам. Ну, все. Я поглядела, там такие. До молодежи. Ой. Ой, добры дзень, а можна вам пару пытанняў задаць? А раскажыце, як вам? А чаму ўсе астатнія адышлі? Стесняются, у меня уже третья, как бы. Сур'ёзна? А як вам падабаецца? Мне, да, даволі падабаецца. А дзе вы вучыцеся? У школе ці здесь? В гимназии. В гімназіі, да? А не палохалі, што калі пойдзеце, штосьці могуць зрабіць? Я уже сказал на данное пытанне, калі бы гэта было ў час учебы, сейчас же каникулы, то в таком случае нас бы согнали на какой-нибудь хоккей или там какую-нибудь уборку класса или так далее. Так, ну, как бы мы достаточно свободны в данный момент, поэтому, я думаю, никаких ограничений нам не установили. А это ваши одноклассники ці не? Да. Да. Немного стеснительно. Ясно. А першы раз прыйшлі на такое ці не? Но в прошлом году не получилось, поэтому да, к сожалению. А адкуль сцяг узялі? Набыў у краме Символ Бай. Ясно. А адкуль даведаліся, што такі сцяг існуе? Ну, конечно, ведаў. Родители просветили. У меня тоже не довольно таких взглядов оппозиционных. Как бы флаг является, ну, вообще-то не символом оппозиции, но в наших реалиях вынужденным быть, поэтому. Ясно. А бацькі прыйдуць на мерапрыемства ці не? Бацькі прыйдуць сёння сюды? Бацькоў не получилось, к сожалению. А, Ну, ясно. так тоже посещают мероприятия. Да. Ага, ясно. Добра. А падабаецца вам, што тут сёння? Да, мне падабаецца. Ясно. Добра, дзякуй вялікі. Камусьці падабаецца канцэрт, камусьці не падабаецца. Людзі па-рознаму рэагуюць. Вот такая, напэўна, больш кансерватыўная публіка лічыць, што малавата выступаў, малавата нейкіх лозунгаў. Ну, а моладзь, напэўна, наадварот, хутчэй вот пазітыўна рэагуе, што не настолькі шмат выступаў палітыкаў. Ой, добры дзень. А можаце расказаць? Ну чаму у вас так шмат бел-чырвона-белых сцягоў, не хочаце нічога расказаць? Так а падабаецца хоць ці не? Конечно. Конечно? А які раз ужо прыйшлі на падобнае мерапрыемства? Четвертый. Чацвёрты? Адкуль даведаліся, што ёсць Дзень Волі? Детство. От родителей. А да бацькоў? А вашы бацькі таксама на нешта падобнае хадзілі сёння, да? Так. А сёння няма? Нет. Ясно. А вы нічога не скажаце? Нет. Ясно. Добра, дзякуй. Са святам вас. Бачыце, ужо вырасла такое пакаленне людзей, якія даведаюцца пра Дзень Волі, даведаюцца пра бел-чырвона-белы сцяг ад сваіх бацькоў. Самі бацькі ўжо не ходзяць на такія мерапрыемствы, але іх дзеці вось ідуць, зноў здымаюць бел-чырвона-белыя сцягі. Тут вот два апошніх інтэрв'ю, гэта якраз было пра тое. Тут вся борьба будет буквально. Пачка прайшла. З'явілася другая дэпутатка незалежная, дэмакратычна абраная палата прадстаўнікоў Ганна Канапацкая. З Аленай Анісімавай ўжо пагутарылі, відаць, спадарыня Канапацкая крышачку пазней падыдзем да яе, паразмаўляем, што яна думае пра сённяшняе мерапрыемства. О, ёсць аніматары, якія, пэўна, будуць забаўляць дзяцей на сённяшнім акцыі, свяце. Нейкі штосьці тут адбываецца, чалавек Да, тут вот такой вот куток, который займае рух 328. Гэта маці асуджаных па артыкуле аб наркотыках. Маці даўно дамагаюцца вызвалення альбо амністыі сваіх дзяцей па гэтым артыкуле. Ёсць інфармацыя, што, магчыма, па гэтым артыкуле людзі трапяць пад амністыю ўжо перад 3 ліпеня. Але хутчэй яны, гэтыя людзі, тут вот, да іх інтарэсу мала хто праяўляе, яны вот просто выказваюць, што яны ёсць, што яны зноў уздымаюць гэтае пытанне. Нагадаем, што ўжо больш за гадзіну праходзіць святочны канцэрт у Менску да 101 гадавіны абвяшчэння Беларускай Народнай Рэспублікі. Учора падобная акцыя прайшла ў Горадні, на яе сабралася некалькі тысяч чалавек. Сёння чарга за сталіцай. Что я на свете такие, и дзякуй вам за мае карані. Дзякуй, маці, дзякуй, бацька, што падарылі мне жыццё на дарозе зярністай. Дзякуй усім і за ўсё. Вецер атакуе дрэвы, дзеці кляновыя лісты, Пойме толькі хлеб пакупяць і нясуць каго куды. Рэха снегу ў роднай хаце, сонца ў вачах, святочны стол. Гэта лепшае багацце, дочкі, сыны і усмешкі бацькоў. Дзякуй, маці, дзякуй, бацька, што я на свеце ёсць такі. Дзякуй, дзед, дзякуй, бабка, за мае карані. Дзякуй, маці, дзякуй, бацька, што падарылі мне жыццё на дарозе. Знайдзем усім і за ўсё. Дзякуй, маці, дзякуй, бацька, што падарылі мне жыццё на дарозе, на цярністай. Дзякуй усім і за ўсё. Дзякуй, маці, дзякуй, бацька, што я на свеце ёсць такі. Дзякуй, дзед, і дзякуй, бабка, за мае карані. Дзякуй, маці, дзякуй, бацька, што падарылі мне жыццё на дарозе, на цярністай. Дзякуй усім і за ўсё. І вам таксама дзякуй! Дзякуй усім і за ўсё, сябры. Много. А мы працягваем танчыць, весяліцца і зайграем пазітыўную песню, якая называецца «Жыві», якая была напісана 17 гадоў таму, але актуальна па сённяшні дзень. Жыві, братка, і не памірай! Паехалі, жыві! Ой, добры дзень. Скажыце, калі ласка, а вам падабаецца такі фармат мерапрыемства сённяшні? Добры дзень. Вядома, падабаецца, чаму б не? Ну, некаторыя кажуць, што мала, многа музыкі, мала выступаў. Ну, выступы яны, можа, ў другім часам лепш, а свята патрэбна, каб народ весяліўся, каб танцаваў. Мне такое больш спадобалася. А то бок вы за тое, каб Дзень Волі ўспрымалі як выключна свята найперш, так? Як свята ўспрымалі Дзень Волі? Так, Дзень Волі. Я быў заўсёды. 17-го мы бегалі ў 17-м годзе. У прошлым мы святкавалі, у гэтым святкуем. Я спадзяюся, што мы будзем і далей святкаваць. Можа, дзяржава ўжо далучыцца? Можа, пры другім раскладзе, ну не гэта. Зразумела, дзякуй. Прывітанне. А раскажыце, чаму вы адзін чалавек у бел-чырвона-белым, а другі ва ўкраінскім сцягу? А чаму не? Ну вось іх будуць 31 сакавіка выбары, і мы вырашылі ў Дзень Волі адсвяткаваць таксама яшчэ не толькі з бел-чырвона-белым сцягам на плячах, але яшчэ і з украінскім, каб падтрымаць. Чаму не? А падабаецца фармат сённяшняга мерапрыемства? Так. Ну, калі, мне здаецца, калі параўноўваць з тым годам, ну, крыху не тое, але калі ўсе так збіраюцца, ты адчуваеш сябе ў такой атмасферы сямейнай, вельмі падабаецца. Гарбату бясплатна наліваюць? Так, у хрысціянскай дэмакратыі дзесьці там. А музыка як вам? Ну, мы чакаем сваіх гуртоў. А каго? Дай дарогу, РСП. Ясна, зразумела. Дзякуй вам вялікі. Усяго добрага. Браткі, сёстры. Наступную песню называется Вялікая чарга за шашлыкамі стаіць. Людзі адпачываюць. Вельмі шмат хто прыйшоў з дзецьмі на сённяшняе мерапрыемства. Паказвае, што сёння свята. Конечно, это не цэнтр горада, як было летась, не оперны тэатр. Ну і колькасць людзей, конечно, меншая, але, ну, каля 2000 чалавек ужо было сёння каля Кіеўскага сквера. Пад вечар, напэўна, гэтая колькасць нашмат павялічыцца. О! Павел, Павел, Павел Севярынец ладзіць аўтограф-сесію. Сеньоры БХД. Цікавы надпіс. Вас вітаюць сеньоры БХД. Зараз на жаль, проста падыходзяць людзі, не трэба яшчэ да хаты патэлефанаваць па кніжках. Ну, социальные сетки, далучайцеся да мяне. Брат Денис, добра, можна я? Опа. Павел, прывітанне, са святам. Вітаю, са святам. Надыходзячым, так. Павел, як уражанне ад таго, што сёння адбываецца? Сонца, тысячы людзей. Тым не менш, ну, хацелася б, каб гэта было ў руху, і хацелася, каб гэта было б разам. А ў руху это што, шэсце нейкае ці што? Так, шэсце. Я думаю, што, в прынцыпе, калі у Крамля ёсць адкрытыя планы паглынання Беларусі, Бабіч гаворыць такія словы, а Лукашэнка ў раздроб гандлюе незалежнасцю, нам патрэбнае магутнае шэсце кшталту 96 -го года. Але, здаецца, як бы такого плану не было па шэсцю. Замовы як бы абмяркоўваліся на гэты конт. На жаль, паколькі розныя групы зразумелі, што шэсце ў раздроб не пацягнуць, і вось мы маем зараз такія канцэртныя пляцоўкі. Гэта праграма мінімум, это хаця б тое, што ёсць, і дзякуй Богу за гэта. Але, канешне, вот магутнае шэсце на Дзень Волі, яно падказала шмат на якія пытанні і народу, і Крамлю, і Лукашэнку. О, а чаму арганізатарам увогуле не атрымалася дамовіцца, што адно мерапрыемства прайшло учора, адно сёння? У чым прычына? На жаль, няма духу адзінства. Тут уже ідзе гаворка пра жыццё і смерць, а не пра палітычныя рэйтынгі, не пра тое, што хто там круты, там маладзейшы альбо старэйшыя, палітыкі альбо блогеры. Таму тут трэба адзінства. Я сёння буду крычаць пра адзінства са сцэны. А яшчэ будзеш выступаць, так? Так, яшчэ буду. Ясна. А сёння ў Курапаты плануеш ці не? Плануюць нашы шмат хто паехаць. Мы сёння будзем з маленькім, зараз прыедзе Волечка з дзіцём, таму мы паглядзім па абставінах. Але заўтра ў Курапатах буду. Ясна. А сама пляцоўка, што скажаш пра яе? Можа, лепш было все-таки на Бангалоры, неяк там больш адкрытай прасторы? Там больш адкрытай прасторы, але як бы, ну, рэнамэ месца. Тут вакол жылы масіў, і, ў прынцыпе, можа быць, это лепш. Можа быць, Зразумела. кіеўскі сквер лепей. А прыходзяць людзі падпісваць кніжкі, так? Вельмі шмат. Я зараз просто рука бойца уже калоць стамілася. Ясна. Шмат хто. А што найлепш бяруць? Беларусалім ці што? Лепш за ўсё «Беларусалім», «Люблю Беларусь». Ага, зразумела. Добранька, дзякуй вялікі. Усё, шчасліва. Пагаварылі з адным з кіраўніком «Хрысціянскай дэмакратыі» Паўлам Севярынцам. Ён кажа, што на дадзены момант павінна быць не да палітычных рэйтынгаў, а найперш усё ж такі мусіць быць адзінства. Дарэчы, заўважым, што ні ўчора ў Горадні, ні сёння ў Менску не бачым Мікалая Статкевіча, былога палітвязня, кандыдата ў прэзідэнты. Мінулыя гады ён ладзіў такія от свае альтэрнатыўныя, спрабаваў зладзіць шэсце на Дзень волі. Яму ўлады не дазвалялі, але сёлета Статкевіч чамусьці не абвяшчаў ніякіх планаў на Дзень волі. О. А вы на Аб'яднаную грамадзянскую партыю збіраеце? Так. А, і На свята мы зараз нам патрэбна было таксама ўнесці. Зрабіць унёсак таму вось. Так, кстати, а гэта не на сённяшнюю акцыю? І на сённяшнюю таксама, таму што мы ж з пазыкамі Зразумела. засталіся там. І як, людзі трохі здаюць? Трохі так. Ясна, Трохі добра. так. Дзякую. Вось і вы таксама можаце далучыцца. У нас нават ёсць вось па ярыпу можаце. Трымайце. Зразумела. Дзякуй вялікі. Дзякуй. Прэс-сакратар АГП Ганна Красуліна была з намі толькі што. Мы нагадаем, летась яе хацелі дэпартаваць з Беларусі за некалькі адміністрацыйных парушэнняў. Спадарыня Ганна грамадзянка Расіі, але ўрэшце рэшт усё абышлося, і яна засталася разам са сваёй сям'ёй у Беларусі. О, якія людзі? Спадар Груноў? А як вы, першы раз на такім мерапрыемстве? Трэці. Трэці? І як уражанні? Весело, солнечно. Весело, солнечно? Да. А ў мінулым годзе ў цэнтры было, у гэтым разам где-то тут вот, ну, ускраіне, ближе. Ну, в этом году я третий раз, и каждый раз на новом месте. Да. Первый раз было возле Янки Купалы, второй раз было вот возле, господи, возле оперного театра, сейчас здесь. А калі параўноўваць з акцыямі, якія ў Расіі праходзяць, у чым адрозненне і ў чым падабенства? А здесь надежда есть. А у вас нету? Ну, там акции в честь отсутствия надежды. Ну, вы ўжо, напэўна, перабольшваеце. Ну, мне так показалось. Вот последний, на который я был, против защиты, против изоляции российского интернета, в общем, это было очень угрюмо и очень уныло. То есть лучше бы на такое не приходить, потому что еще хуже станет. Максім, вы ўжо даўно вядзеце перадачу пра нацыянальную ідэю беларускую. Як вы яе самі ўжо для сябе сфармулявалі? Белорусскую национальную Да. идею? Да. І як? В качестве лозунга, чтобы было как у людей в Европе. Ну, Як у Еўропе, да? Да. Ну вот, чтобы было как в Европе. Очень просто все. Причем в Европе вот даже у всех есть такое представление, вот как там в Европе. То есть все чисто, убрано, замечательно, свободно, легко. Вот так вот и здесь должно Я быть. звярнуў увагу, што нядаўна такую фразу нават Лукашэнка сказаў, што трэба, Ну, мы каб было як у стараемся, мы Еўропе. работаем. Ясна. Добра, Максім, дзякуй вялікі. Са святам вас. Расійскі філосаф, публіцыст Максім Гаруноў, вядомы сябра Беларусі, вось прысутнічае сёння на мерапрыемстве. Што? Я ўжо да яго падыходжу. Сяргей. Арганізатары абвяшчаюць, што ўжо сабрана сёння ўжо каля 1000 рублёў. Казалі, што на ранак было 2000, а агулам ім патрэбна 12 тысяч на выдаткі па арганізацыі сённяшняга мерапрыемства. То бок яшчэ патрэбна ўсё адно каля 9 тысяч рублёў. Скоро буде. Пытаюць, як гурт называецца. Час называецца. А наступная песня называецца «Музейное слово». Вот кто был в музее молодого русского вместе? Кто был? Кто был? Остальные. Статья. Зараз мы заспяваем і трохі раскажам песню, што там робіцца. Музей малога. Здаецца, тут праходзіць нейкі конкурс для дзяцей, працуюць аніматары. Можна паглядзець, вот, што досыць шмат дзяцей сабралася. Сонейка, сяе вясёлка, а калі нас прыйдзе дождж, нам трэба будзе дамоў. Добра? Зразумелі правілы? Светит сонейка, і ўсе паляцелі, як ляцелі, ляцелі. А зараз ускользь вода. Хавайце, хавайце, хавайце. А зараз мой хвосцік будзе вітацца з вамі. Ай, нет! Можна некалькі тысяч чалавек па-ранейшаму знаходзяцца у кіеўскім скверы ў Мінску. Людзі прыйшлі на мерапрыемства да гадавіны абвяшчэння Беларускай Народнай Рэспублікі. Учора акцыя прайшла ў Горадні. Прайшоў святочны канцэрт, на якім спявалі Лявон Вольскі, Дай дарогу, Дзецюкі, а таксама іншыя гурты і выканаўцы. Сёння чарга за Мінскам. Сёння акцыю тут ладзяць палітычныя арганізацыі і партыі. Пляцоўкай быў абраны менавіта кіеўскі сквер. Людзі не захацелі пайсці на Бангалор, кажучы, што это праклятае месца. І таму вот як альтэрнатыўны варыянт абрана менавіта вось гэтая пляцоўка. Шмат, вельмі шмат бел-чырвона-белых сцягоў, сцягоў арганізацый, працуе гандаль, людзі могуць паесці, папіць гарбаты, гарбату прапануюць бясплатна, задарма. Вельмі добрае надвор'е сёння. Працягвае свяціць сонца, людзі некаторыя вось пускаюць мыльныя бурбалкі на свяце незалежнасці. Нехта слухае музыку, нехта проста стасуецца са сваімі сябрамі і знаёмымі. Шмат хто прыйшоў з дзецьмі на сённяшняе мерапрыемства. Акцыя абсалютна дазволеная ўладамі. Наўрад ці тут будуць нейкія такія непрыемныя моманты. Ой. Максім Гаруноў, рускі філосаф, сказаў, што на беларускіх акцыях ёсць прысутнічае надзея. А вось на тых мерапрыемствах, дзе бываю ў Расіі, надзеі не бачна. Сёння йде сцена, там выступы будзе зараз. Прыходзьце 2 траўня у ТНТ Рок Клаб, зайграем увесь сет. Дзякуй, вы былі сёння класныя. Дзякуй, што вы сёння тут ёсць за гэту прыгажосць. Усіх з Днём Волі! Жыве Беларусь! Жыве! Сябра, апладысменты, гэта беларускамоўны гурт «Кас», ён толькі што заявіў, хто не ведаў яе, ўжо пазнаў, гэта нашы мінскія хлопцы, мінчукі, сапраўдныя патрыёты, ды проста добрыя хлопцы ды дзяўчына. Апладысменты гэтаму гурту. Дзякуй! Усім добрага настрою, сонейка сёння вельмі цудоўны, ды настрой таксама у нас смешлівы ды сонечны. Пакуль будзе рыхтавацца наступная калегія музыкальны, наступны музычны калектыў. На гэтай невялікай, але ўжо вельмі моцнай сцэне з'яўляюцца пад нашы бурныя апладысменты дэпутатка Палаты прадстаўнікоў Ганна Канапацкая, выконваючы абавязкі рэктара першага беларускамоўнага універсітэта імя Ніла Гілевіча Алег Трусаў. Вось ён падымаецца ўжо на нашу сапраўды знамінальную сцэну. І яшчэ прадстаўлю, а таксама старшыня таварыства беларускай мовы, дэпутатка Палаты прадстаўнікоў Алёна Анісімова. Вашы апладысменты ды падтрымка. Прывітанне, сябры, са святам! Я шчыра віншую вас з сапраўды з незалежнасцю Рэспублікі Беларусь. І сёння я веру ў тое, што наша гісторыя, наша мова і наша культура будуць спрыяць таму, што Беларусь будзе сапраўды незалежнай дзяржавай. У мяне для вас ёсць невялікі падарунак. Гэта праект закона аб ужыванні бела-чырвона-белага сцяга. Той сцяг, які сведчыць аб тым, што Беларусь сёння не можа і павінна быць незалежнай дзяржавай. Я дзякую вам за тую падтрымку, якую вы робіце для таго, каб Беларусь сёння была развітой краінай у цэнтры Еўропы. І таксама я, як дэпутат Палаты прадстаўнікоў, кажу сёння, што мы павінны разам аб'яднацца для таго, каб дамова аб саюзнай дзяржаве была скасавана. І Палата прадстаўнікоў можа быць тым дзяржаўным органам, які прапануе рэферэндум аб скасаванні данай дамовы. Я заклікаю вас быць разам, я заклікаю вас помніць пра тое, што сёння Беларусь незалежная дзяржава і яна павінна мець добрыя стасункі як на ўсходзе, так і на захадзе. Са святам вас, з незалежнасцю нашай краіны! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве! Дарагія сябры, 101 год назад у Менску, недалёка ад гэтага месца, нашы дзяды і прадзеды абвесцілі незалежную Беларускую Народную Рэспубліку. У той час ніхто не думаў, што гэта рэспубліка можа наогул існаваць, бо нават такі народ, як беларусы, ніхто не прызнаваў. Католікі, палякі, праваслаўныя расейцы, ну і тут троху габрэяў, цыганоў, і можна гэты край браць голымі рукамі. Аднак 25 сакавіка нашы людзі сабраліся ў Менску і якраз вясновым днём, раніцай абвесцілі нашу незалежнасць. І колькі б потым гэту БНР не брудам аблівалі ў розных там падручніках, розных газетах, потым знішчылі амаль усіх тых, хто узначаліў БНР, все роўна працэс пайшоў. Пасля БНР узнікла БССР, і менавіта БССР у Белавежскай пушчы паўтарыла тое, што казалі ў 18 годзе. Менавіта ў Белавежы сканаў Савецкі Саюз і паўстала Рэспубліка Беларусь. Чым вас усіх і віншую. Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Шаноўнае спадарства, наша краіна не можа жыць без роднай беларускай мовы. Таму заклікаю вас, аддавайце дзяцей у беларускамоўныя садкі, аддавайце дзяцей у беларускамоўныя школы, патрабуйце беларускамоўную адукацыю ў нашых універсітэтах, каледжах і акадэміях. Бо калі застанецца мова, нам ніякі акупант нічога не зробіць. Чаму нашу мову ўвесь час стараліся затаптаць, казалі, што это калгасная, вясковая і гэтак далей? Зараз мы самая гарадская краіна ў Еўропе. Мы займаем трэцяе месца ў Еўропе па гарадскому насельніцтву пасля Брытаніі і Бельгіі. У адным Менску жыве 2 мільёна чалавек, а ўсе падзеі адбываюцца ў гарадах. Таму віншую вас яшчэ раз з нашым святам і спадзяюся, што 105-ю гадавіну БНР будзем святкаваць пад бел-чырвона-белым сцягам, пад пагоняй і на дзяржаўным узроўні. Жыве Беларусь! Дарагія сябры, шаноўная грамада, сёння мы святкуем 101-ю гадавіну БНР. І, як водзіцца, у добрых сем'ях з добрым дабрабытам мы робім гэта не адзін дзень, а цэлых тры. Пачыналі учора, а скончым, напэўна, заўтра. І хочацца верыць, што гэтае свята прыйдзе ў кожную сям'ю. І тады не будзе пытання, каб адзначаць гадавіну БНР на дзяржаўным узроўні. Але каб гэтая справа, стаўшы дзяржаўнай, не ператварылася ў фармальнасць, важна, каб мы кожны дзень штосьці рабілі для таго, каб увасобіць ідэалы БНР у нашай незалежнай Беларусі. Таму, як сказаў Алег Анатольевіч, штодня працуем на беларускую мову. Я хацела б вітаць сёння тых бацькоў, якія дамагліся ў Менску адкрыцця беларускамоўных груп у садку. Я буду рада вітаць тых бацькоў, хто паспрыяе адкрыццю школ у кожным раённым гарадку. І таму, шаноўнае спадарства, святкуючы, Не забываемся пра тое, што для таго, каб у святочны дзень сказаць: «Мы слаўна папрацавалі, мы маем добрыя вынікі», будзем пра гэта помніць штодня. І тады ідэалы БНР здзейсняцца. І тады наша Беларусь стане сапраўды незалежнай і такой, якой мы хочам яе бачыць. Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве вечна! Так, дзякую вам усім. І спадзяюся, што мы сустракаемся не апошні раз, а кожны год у гэты дзень у самых лепшых месцах нашай краіны. Жыве Беларусь! Сябры, бурныя апладысменты. Гэта была дэпутатка Палаты прадстаўнікоў Алена Анісім. Алег Прусаў, першы беларускамоўны універсітэт, а ён рэктар. І, канешне, Алена Анісім таксама. Ось, і Ганна Канапацкая. Сябры, усім добрага настрою. Ну, літаральна одну хвіліначку. Ну і цяпер, што ж усё тут мяць ды мяць. Сёння я вядучы, але таксама я яшчэ, у мяне ёсць гурт, вось гэтай хлопцы. Гурт «Нехай», сейчас будем спяваць пра актуальныя тэмы, спяваць пра тое, што ўжо, ну, шчыра кажучы, абрыдла. Я лічу, што ўсё будзе чотка, і калі у кагосьці будзе там нейкія там спасылкі для таго, каб прыпеў падпяваць разам, дык спяваем, калі ласка. Толькі што выступілі дэпутаты Палаты прадстаўнікоў Алена Анісім, а таксама Ганна Канапацкая і былы кіраўнік ТБМ і рэктар новастворанага універсітэта імя Ніла Гілевіча Алег Трусаў. Алег Трусаў сказаў, заклікаў людзей аддаваць сваіх дзяцей у беларускамоўныя садкі, школкі, і калі чым большая колькасць людзей будзе гэта рабіць, тым меней пагрозаў будзе для нашай незалежнасці ў будучыні. Не 20 тысяч человек. А мы А вот. Сябры, усім добрага настрою, сапраўды настрой добры. І так мы пачынаем, гэта гурт «Няхай». Я научил вам помысл, першая кампазіцыя мае Будзе цяпер выступаць гурт «Няхай». Назад. А третье, кто говорит? Ой, добры. Ой, добры дзень. А можна пару пытанняў задаць? А скажыце, а дзе вы вучыцеся? А, это не важно. А не, ну, у сэнсе, у школе яшчэ ці дзесь ужо нет? У 11 класе? Не палохалі вас, што могуць нейкія праблемы быць? У школе не палохалі. Не палохаюць, да? А першы раз на падобных мерапрыемствах ці былі ўжо раней? Першы, трэці год ходзім. Трэці год? Трэці год. І як сёння ўражанне? Сёння, конечно, у прошлом годзе было лепей, але сёння таксама цікава. Музыкі якіх-небудзь выступоўцаў чакаеце ці не? А, КНРМ, «Дай дорогу». «Дай дорогу»? Да. Ясна. А, то сама са школы шмат хто пайшоў? Але не са школы, ужо сышоў з этого класа. Са школы прыйшлі, але мы не ведаем, не можам іх знайсці. Да? А, зразумела. Добра, дзякуй вам вялікі, са святам. сказаць. Няхай жыве вольная Беларусь, і мы ніколі не будзем у складзе Расіі. Мы заўсёды будзем незалежнай краінай і будзем змагацца. Файнае пажаданне. Так. О, забаўку такую яшчэ для удзельнікаў мерапрыемства зрабілі. Мабыць, дроцікам трэба трапіць у балонік, у шарык. О, дзяўчына трапіла, але шарык не выбухнуў. І ніводзін не выбухнуў. Ну вось О, нарэшце. Два. Три. А галоўны прыз 50 рублёў можна выйграць. Это іншы атракцыён, «Бутэлечка» называется. Ну вось падцягваюцца такія розныя актыўнасці да сённяшняга мерапрыемства. А тут, мабыць, галоўны прыз вось гэты плюшавы мядзведзік. О, а ў дзіцячай пляцоўцы запускаюць мыльныя такія вот бурбалкі. Ну, людзі весяляцца, людзям тут, здаецца, дастаткова прыемна, найперш праз надвор'е, калі б было пахмурна, такога адчування свята, можа быць, не ва ўсіх бы і было, а так ніякіх пытанняў у людзей не ўзнікае. Всем все падабаецца, збольшага, здаецца. Я же говорю, Виталя этот. Не бачу ўжо такой вялікай колькасці людзей, каб яны падыходзілі да ўваходаў, а аднак, здаецца, так колькасць людзей не змяншаецца. Дастаткова шмат па-ранейшаму. Мерапрыемства яшчэ будзе доўжыцца мінімум 3 гадзіны. Дастаткова шмат часу для ўсіх прыехаць сюды. Добры дзень. Як вам сёння, не сумна тут? Весело. Весело? Весело. А які фармат вам падабаецца больш? Вот з канцэртамі ці вот усё-такі з шэсцем якім-небудзь, з мітынгамі? І тое падабаецца, і гэтае падабаецца. Абы было б Абы нешта. было б. Абы было б нешта. Ясна. А даўно ходзіце? А памятаеце першы мітынг «Дынама»? Ну, Які гэта год? Я не памятаю, але, А я але год памятаю. 89. О, вось таго года і хожу. Былі аж на той акцыі? Быў. І як тады было ўсё? Раскажыце. Страшновато. Страшновато, да? Страшновато. Бацька со мной пошел. Баяўся за мяне. А як вы даведаліся, што такое было тады? Ну, як даведаўся? Ну, так гэта ж уже была конец Советского Союза, уже ж БНФ, уже ж Мартыралог Беларуси, все эти организации были створаны, и уже пошла информация, уже были листки нейкія, там газеты нейкія, я уже не памятаю. Но, по крайней, я вам скажу, что народу было шмат. І бел-чырвона-белы сцяг, ось у такім маштабе, вот 89 год, стадыён «Динамо». Слухайце, 30 гадоў прайшло. Вот вы змены нейкія ў свядомасці людзей, беларусаў, адчуваеце ці не за гэты час? Вы ведаеце, ось стаяў, сачыў, наблюдаў, дзеці, бачыце? Так, дзеці. Шмат, я кажу. Шмат дзяцей. Вось гэта змены ў свядомасці. Што шмат дзяцей. У школах гэта не выкладаюць. Не выкладаюць, понимаете? Это бацькі, это совсем другое. Зразумела. Добра, дзякую вам, са святам вас. Вам дзякую, вас са святам. Да что ж ты курица ходить? Да, разбираемся. О, спадарыня Ганна, добры дзень. Раскажыце пра мерапрыемства, як вам, ці падабаецца? Мне вельмі падабаецца, што тут розныя ўзросты, і самыя малыя, і старыя, і мне вельмі прыемна, што гэтае свята аб'ядноўвае розных людзей, тых, хто размаўляе на беларускай мове, тых, хто размаўляе на рускай мове, і тых, хто слухае гурту, і тых, хто проста прыходзіць для таго, каб разам з сям'ёй вось правесці час. Не атрымалася сёлета аб'яднацца і разам правесці мерапрыемства. Можа, дэпутатам варта было б на сябе ўзяць функцыю такую? Вы ведаеце, што вось я як дэпутат палаты прадстаўнікоў сёння тут, і, як я уже казала, мой маленькі падарунак да гэтага свята — гэта законопроект аб выкарыстанні бела-чырвонага сцяга. А таксама я веру ў тое, што Беларусь павінна быць незалежнай дзяржавай, мець вельмі годныя стасункі як напрыклад, з Расіяй, так і з Польшай, з Літвой. Я кажу пра тое, што сёння палата прадстаўнікоў можа ініцыяваць рэферэндум па скасаванню дамовы аб стварэнні саюзнай дзяржавы, таму што нашы палітычныя пытанні вось, і эканамічныя, ўсё зараз можа быць вырашана ў рамках Еўразійскага саюзу, і гэта ўжо робіцца, і мы ведаем, што вось гэтае аб'яднанне, яно працуе. А навошта нам тое, што не працуе? Вось, і таму я вось вельмі удзячна за тую падтрымку, якую мне аказваюць людзі, якія ставяць подпісы за бела-чырвона-белы сцяг. Ну і таксама спадзяюся на тую падтрымку у годнасці нашай незалежнасці. Так. А думаеце, ёсць шанец прорваться вот праз этой вот с этим указом об Гэта трэба рабіць. Гэта трэба рабіць. І калі мы будзем маленькімі крокамі ісці наперад, то, канешне, у нас усё атрымаецца. А кагосьці з калег па дэпутацкім корпусе віншавалі з Днём Волі? Я у пятніцу я не толькі віншавала з надыходзячым Днём Волі, але запрашала ўсіх на гэтае свята, на той свят, якое учора было ў Гародні. І я лічу, што гэта добры прыклад таго, што людзі і ўлада могуць аб'ядноўвацца. Да, сёння ўлада не прыймае такога моцнага ўдзелу, да, вялікага ўдзелу ў гэтым свяце, але, можа, у наступным годзе гэта будзе сапраўды са свята, і наш бела-чырвона-белы сцяг уже будзе гісторыка-культурнай каштоўнасцю, яго ўжыванне будзе азначаць не толькі апазіцыйнасць, але і незалежнасць нашай краіны. Спадар Трусаў разам з вамі на сцэне стоячы сказаў, што праз 4 гады можа быць ужо і дзяржаўным будзе. Ну, ведаеце, калі гэта мара ўсіх людзей, то мы павінны да гэтага імкнуцца. Дзякуй вам вялікі, са святам вас. За падтрымку, са святам. Усё, добра. Паразмаўлялі з дэпутатам Палаты прадстаўнікоў, са спадарыняй Ганнай Канапацкай. Ганна Канапацкая вельмі пазітыўна сёння настроеная, кажа, што цудоўнае свята, цудоўнае надвор'е, і вось яна ініцыюе указ аб выкарыстанні бел-чырвона-белага сцяга, каб людзі маглі ім карыстацца, каб ён стаў гісторыка-культурнай спадчынай. А другое, што яна сказала, што дэпутаты Палаты прадстаўнікоў маглі б скасаваць дамовы аб саюзнай дзяржаве Беларусі і Расіі, паколькі гэта інстытут, які на сённяшні дзень не працуе, ён не з'яўляецца эфектыўным. Ну і навошта такія інстытуты на сёння краіне тады патрэбныя? Не. О, добры дзень. Спадар Саранчукоў быў адным з арганізатараў учорашняй акцыі ў Горадні, якая адбывалася. Можа, параўнаеце сённяшняе і ўчорашняе мерапрыемства? Я не збіраюся параўноўваць, на самой справе абсалютна перакананы, што Дзень Волі, ён адзін на ўсю Беларусь, і святкавацца павінен у кожным горадзе, у кожнай вёсцы, у кожнай сям'і. Калі б я меў магчымасць раздзяліцца на 500 частак, я б сёння стараўся быць у 500 месцаў. Таму для таго, каб адсвяткаваць гэтае свята, я вельмі задаволены тым, што адбылося учора ў Гародні. За той сціслы час, который у нас быў, у нас атрымалась падрыхтаваць сапраўды добрае мерапрыемства. Таму я яшчэ раз віншую ўсіх з Днём Волі, запрашаю святкаваць і сёння, і заўтра, як мага шырэй. А якія галоўныя высновы з учорашняга мерапрыемства вы для сябе вынеслі? Галоўныя высновы, што беларусы прагнуць волі, тое, што адбылося 100 гадоў таму, гэта сапраўды значнейшая падзея, которая знаходзіць водгук у сэрцах нашых людзей, у сэрцах беларусаў і праз 100 гадоў. Фактычна, як бы мерапрыемства ў Горадні за некалькі дзён было арганізавана, так? Дазвол, узгадненне правядзення мерапрыемства мы атрымалі у панядзелак увечары, проста пасля паходу ў выканкам, таму што нават лісты з гэтымі дазволамі не былі адпраўлены па пошце. Таму на всю падрыхтоўку у нас было 4 дні. Ну і фактычна это вельмі добры вынік, напэўна, атрымаўся, так? Мы рыхтаваліся да розных варыянтаў, да розных падзеяў, таму на момант атрымання дазвольнага ліста з выканкама тэхнічныя моманты у нас былі прагавораны, і мы ведалі, што дзе мы будзем браць і як мы будзем сябе паводзіць. Таму, да, мы былі гатовыя, і у нас атрымалася. Зразумела, дзякуй вялікі, са святам. Са святам яшчэ раз. Размаўлялі з кіраўніком гродзенскага БНФ, спадаром Саранчуковым. Ён быў сярод арганізатараў учорашняй акцыі ў Горадні. Акцыя прайшла ў Каложскім парку, сабрала, па розных ацэнках, ад 3 да 5 тысяч чалавек. Прайшоў вялікі канцэрт з вядомых выступоўцаў, Дзецюкі, Лявон Вольскі прысутнічалі ў Горадні. І фактычна як бы акцыя ў Гродна была зладжаная цягам некалькіх дзён. Вось Вадзім Саранчукоў сказаў, што дазвол быў атрыманы толькі ў панядзелак, а само мерапрыемства ўжо адбылося ў суботу. Ты, а я плачу, стискаемся, все запишется, твой лежит на душу. Наступная кампазіцыя мае назву, ну, зараз увогуле кажу, але яна такая гістарычная увогуле, да сучаснага часу ніякага. Нормально, взаимно. У Рымскай імперыі быў такі вельмі жорсткі цар. Вось, і ён усім абяцаў па 500 драўляных туглікаў. Вось абяцаў, гаварыў, вось заўтра, паслязаўтра будуць туглікі, але час ішоў, марнаваўся, і гэтых туглікаў не было. Вось аб гэтым наступная кампазіцыя, любыя супадзенні, ну, да нынешняга часу цяпер, ну, не датычныя. Усім па 500 наступная кампазіцыя называецца. Вы яе не ведаеце, але вы ўжо адчулі ту воды гэтай кампазіцыі. Добра, усім па 500. Ускраіны тут ужо кіеўскага сквера. Некалькі тысяч чалавек, можа, дзве, дзве з паловай знаходзяцца на святкаванні Дня волі ў Мінску. Учора акцыя прайшла ў Горадні, там яна, напэўна, была трошкі больш шматлюдная, шмат людзей прыехала і з Мінска, і з іншых гарадоў Беларусі. Сюды сёння таксама ў Мінск прыязджаюць, вось прынамсі мы размаўлялі з людзьмі, якія прыехалі і з Горак, і з іншых рэгіёнаў краіны. Але крышачку людзей меней. Магчыма, спалохала вот не цэнтральная лакацыя. Усе памятаюць, што ў мінулым годзе вельмі годна, вельмі шматліка адзначана была 100-я гадавіна абвяшчэння незалежнасці БНР. Это прайшло на пляцоўцы ля опернага тэатра. А сёння вось трошкі больш далёка ад цэнтра адправілі людзей на кіеўскі сквер. Ну, але, здаецца, людзі не сумуюць. Шмат каму падабаецца і музыка, якая выконваецца, шмат хто чакае больш папулярных выканаўцаў, як «Дай дарогу». Дарэчы, «Дай дарогу» выступалі учора ў Горадні і сёння будуць выступаць у Мінску. Будуць яшчэ такія гурты, як РСП і НРМ, праўда, без Лявона Вольскага. А ў якасці выканаўца будзе Піт Паўлаў. Ой. Что сказать? Есть? Да, он известный рэпер. Это людей. Сацыял-дэмакраты прапануюць бясплатную гарбату і каву. Крычаць вось у мегафон прадстаўнікі арганізацыі. Скажыце, несу. Спытаем, што ўкраінскі сцяг. Ой, добры дзень. А раскажыце, а чаму вы з украінскім сцягам сёння? Бо як, ну, дзе вы тут бачыце яшчэ украінскі флаг? Вось тут ёсць флаг Еўразвяза і вельмі шмат беларускі, а украінскі адзін. А навошта украінскі сёння вы Ну ўзялі? як на што? Ён павінен тут, суседзі нашы. Змагары за Ну, свабоду сваю. у канцы канцоў, мне дуже падобаецца Украіна як краіна і дуже падобаецца яе мова. Поэтому я бачу украінскі сцяг, і всё, я буду з ім хадзіць тут. Але вы беларус? Я беларус, конечно. Ясно. Бел-чырвона-белы сцяг таксама здымаецца. Вось тут я колькі часу з ім хадзіў, а потым бачыў украінскі. Зразумела. А падабаецца сённяшняе мерапрыемства ці не? Конечно, як же такое можа не падабацца? Ну, не ведаю, некаторыя кажуць, можа быць, шэсце варта было б правесці. Не, ведаеце, я студент, мне 15 суток не хочется нигде сидеть. А ў універсітэце не палохалі? Конечно, палохалі, але как, буду я их слухать, что ли? А што казалі? Ну, не только палохалі, они говорят, что, ну, так мягко, не трэба хадзіць, гэта, ну, на што гэта вам? Ведаеце, няхай гавораць, яны самі лічаць, што трэба хадзіць, просто они гавораць так. Так? Да. Ясна. А яшчэ хто-небудзь пашоў з універсітэта ці не? Я не ведаю, я пакуль што нікаго не бачыў. Але я ведаю, што на маім этажы у нашым общежитии, да, я адзіны, хто вот так вот адкрыта гаворыць, што я беларус. Адкуль вы родам? Я з Барысава. О, я таксама. Добра, дзякуй вялікі, са святам. Юрась, можа быць, мы зараз размаўляем з Юрасём Губарэвічам, кіраўніком Руху за свабоду. Юрась, можа, нейкія прамежкавыя вынікі можна падвесці сённяшняе мерапрыемства? Ну, мерапрыемства адбываецца, і гэта цудоўна, і людзей настрой добры, яны прыходзяць сем'ямі, ёсць дзіцячая пляцоўка з дзецьмі. Я думаю, што людзей будзе яшчэ болей. Адносна лічбы, самае это галоўнае пытанне. Ёсць вельмі цікавы факт. Фактычна на пачатку мерапрыемства, недзе пасля выступаў нашых палітычных, да мяне падышоў намеснік начальніка цэнтральнага раёна і афіцыйна папярэдзіў, што тут сабралось больш людзей, чым мы падавалі ў заяўцы. А заяўцы колькі было? Заяўцы мы падавалі, шчыра скажу, да 1000, так же сама, як і ў Гародні, бо это пытанне грошаў. Калі больш за 1000, это дадатковыя 100 базавых велічынаў на аплату працы міліцыі. І ўжо на пачатку мерапрыемства па падліках міліцыі было больш за 1300 чалавек, хаця Это ўжо першая гадзіна, калі сканчвала. Фактычна першая гадзіна, і я думаю, што это, ну, нейкая, не ведаю, ці як назваць это, перадузятае стаўленне ці не, бо ў Гародні яны па выніках мерапрыемства аформілі акт у 600 чалавек. То есть па іх падліках тут два разы, значится, болей. Но будем глядзець, будем далей с этим разбираться, хотя в этой ситуации цяжка назваць яшчэ канчатковую лічбу, но мы оцениваем, что агулам праз пляцоўку прайшло ўжо не менш за 3000 чалавек. Чалавек пакуль што на дадзены момант. А як увогуле настрой, адчуванні? Настрой цудоўны. Я бачу, што для людзей такі фармат вельмі прымальны, і тое, што была палітычная частка, таксама было ўспрынята пазітыўна, бо людзі прыходзяць не толькі адпачыць і патанчыць, яны памятаюць, што ў Беларусі ёсць праблемы і пагрозы для нашай незалежнасці, як знешнія, натуральна, так і ўнутраныя, бо это бездарная палітыка сённяшняга кіраўніцтва, падпісанне саюзных дамоў, это все, пра што мы казалі. З гэтым трэба заканчваць, трэба выводзіць Беларусь з той залежнасці, у якую правяла сённяшняе кіраўніцтва. Людзі гэта падтрымліваюць. Юрась, яшчэ апошняе, можа быць, пытанне. З міліцыі ніякіх пытанняў больш не ўзнікала, як бы тут такіх арганізацыйных? Наколькі ведаю, не, перашкодаў для людзей, каб зайсці і выйсці з пляцоўкі, няма. Адзінае патрабаванне, это мы ад пачатку яго таксама агучвалі: тут не прадаецца алкаголь і не пажадана знаходзіцца ў алкагольным стане, так, стане алкагольнага ап'янення, і, по-моему, кагосьці на пачатку затрымлівалі менавіта з гэтай нагоды, нават не затрымлівалі, а просто вывелі за межы пляцоўкі. Таму как бы для тых, хто прыйшоў святкаваць і заявіць пра тое, што незалежнасць — гэта свята, тут ніякіх перашкодаў няма. Зразумела. Добра, дзякуй пакуль што. Дорогу будет. Пошли выступать. Дашкевич будзе выступаць. Зараз зноў падыдзем да сцэны, паслухаем новыя выступы. Хтось Разам з намі, каля нас. Вось калі нехта яшчэ знаходзіцца далей гэтай сцэны, так я папрашу, каб яны падыходзілі. Вось, а вітаць мы на гэтай сцэне цяпер будзем мужных абаронцаў Курапатаў. Абаронцы Курапат будуць выступаць зараз. Напэўна, Зміцер Дашкевіч, кіраўнік Маладога фронта, адзін з кіраўнікоў Маладога фронта мусіць выступіць. Давайте падтрымаем апладысментамі гэтых хлопцаў. Як вядома, шмат тых, хто пахаваны ў менскім урочышчы Курапаты, стаялі ля вытокаў Беларускай Народнай Рэспублікі і зведалі на сабе ўжо бесчалавечнасць маладой савецкай дзяржавы. На гэтай сцэне апладысменты, ваш сябры. Кожны з вас іх ведае, гэтых змагароў, гэтых сапраўдных беларускіх патрыётаў. Павел Севярынец, Зміцер Дашкевіч і экс-кандыдат у прэзідэнты 2010 года Алесь Міхалевіч. Сябры, апладысменты! Добры дзень, дарагія сябры! З Днём Волі, Беларусь! Сябры, мы з вамі сабраліся ў той час, калі Крэмль ужо ў адкрытую рыхтуе паглынанне Беларусі. Мы сабраліся ў той час, калі Лукашэнка гандлюе незалежнасцю ў раздроб. Мы сабраліся ў той час, калі беларусаў душаць падаткам на беспрацоўе, забіраюць у іх пенсію, ціснуць штрафамі і кантрактамі, кідаюць у турмы за палітычныя перакананні. І адзіны адказ, які павінен быць ад нас, ад беларускага народа, ад беларускага дэмакратычнага руху, гэта павінна быць еднасць, адзінства. На жаль, і Крэмль, і рэжым працуюць дзеля таго, каб сутыкнуць нас ілбамі, дзеля таго, каб падзяліць нас. І часам мы дазваляем гэта рабіць. Але тысячу гадоў нашай гісторыі вучаць нас: перамагае толькі той, хто выйдзе шчыльнымі радамі. І таму, дарагія сябры, я хачу, каб мы з вамі зараз хорам і дружна сказалі усім нашым лідарам партый, палітычным актывістам, блогерам, усім, ад каго гэта залежыць: зараз Беларусі патрэбна адзінства! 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 Дарагія сябры, зараз і Крэмль, і рэжым уганяюць у цела Беларусі цвікі, каб паглядзець, ці жыве яшчэ наша краіна. Колькі яшчэ змогуць цярпець беларусы. Адзін з такіх цвікоў увагнаны ў самае балючае па гісторыі месца Беларусі. Курапаты, у якіх забіта ад 30 до 250 тысячаў невінных людзей. Вы ведаеце, што вось ужо 10 месяцаў там стаіць ганебны кабак, у якім п'юць, гуляюць і страляюць феерверкі. Вы ведаеце, што амаль 10 месяцаў там стаяць людзі пад бел-чырвон-белымі сцягамі, якія даюць буклеты, працуюць з наведнікамі, фіксуюць іх, якія стаяць за памяць продкаў і нацыянальны гонар. І мы просім вас далучацца да гэтай курапацкай варты. Кожны дзень з 16 до 21, у сераду з 12 гадзінаў. Калі ласка, прыходзьце і далучайцеся. Мы запрашаем у Курапаты канцлера Аўстрыі Себастьяна Курца, які прыедзе ў Менск 28 сакавіка. І мы просім зараз усіх, хто на гэтай плошчы. Мы просім усіх, хто глядзіць стрымы і навіны. Далучайцеся! Калі нас там будзе шмат, гэты ганебны кабак зачыніцца вельмі хутка. Далучайся! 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 Дарагія сябры, мы з вамі стаім зараз пад сонцам. Чуем, як у парку пяюць птушкі. Але ёсць тыя людзі, якія зараз не могуць бачыць сонца, якія не могуць пачуць птушак, таму што яны у турме за сваю беларускасць, за свае палітычныя перакананні. Мы не павінны з вамі забывацца, што ў гэты самы час у турме сядзіць беларускі краязнаўца, які будаваў беларускія музеі і ставіў помнікі беларускім паўстанцам, Алесь Юркойць. Мы не павінны забывацца, што ў турме сядзіць Святаслаў Барановіч, просты хлопец з Вілейкі, які адбіваў удзельнікаў недармаедскіх пратэстаў у 2017. Мы не павінны забывацца, што ў турме зараз сядзяць праваабаронца Міхаіл Жамчужны і актывіст Зміцер Паліенка. Я прашу вас, каб мы цяпер і разам запатрабавалі для іх свабоды. Рэжым хоча праводзіць у Беларусі еўрапейскія гульні. Мы кажам ім у твар: хочаце праводзіць еўрапейскія гульні ў Менску, вызваляйце палітычных вязняў. Давайце зараз запатрабуем, каб гэта пачулі ўсе. Свабоды для палітвязняў! Барановічу! Свабоду! Жамчужнаму! Свабоду! Аватараву! Свабоду! Ціхановічу! Свабоду! Паліенку! Свабоду! Іванову! Свабоду! Жамчужнаму! Свабоду! Юркойцю! Свабоду! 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 Дарагія сябры, Гасподзь Бог даў нам гэтую цудоўную краіну, гэтую цудоўную мову, даў нам гэтае жыццё і даў нам сілу і волю дзеля таго, каб абараніць сваю радзіму. Дык давайце ж будзем зараз рабіць усё ад нас залежнае, каб аднойчы над гэтай краінай залунаў дзяржаўны бел-чырвон-белы сцяг. Давайце рабіць усё, каб понад гэтай краінай вечна гучаў наш нацыянальны вокліч. Годна і вольна! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Беларусь! А зараз я перадаю слова майму наступніку ў Маладым фронце, лідару маладога пакалення беларусаў, чалавеку, які неаднойчы сядзеў у турме за тое, што ён любіць Беларусь, абаронцу Курапатаў, бацьку траіх дзетак, Змітра Дашкевіча! Жыве Беларусь! Сябры, гэта сёння вялікі гонар быць разам з вамі тут. Дзякую, што запрасілі. У маіх сацыяльных сетках з фрэндаў недзе прыблізна 101 чалавек. На 101 годзе, знаеш, прыблізна 101 чалавек прагаласаваў, што будзе тут сёння ў Кіеўскім скверы. Ёсць гэтыя людзі? Падніміце рукі. О, вельмі рады вас вітаць. Астатнія не крыўдуйце, далучайцеся ў сацыяльных сетках, будзем фрэндаваць разам. Але вельмі цікава, ці ёсць тут людзі, якія былі ўчора ў Гародні, а сёння тут. Падніміце рукі, калі ласка. Вось ёсць гэтыя рукі. Гэта вялікі гонар, што ёсць такія героі. Нізкі паклон вам. Віталій Рымашэўскі, выходзь, кланяйся. Бяры Юрася Губарэвіча, выходзьце, кланяйцеся. Не хачу, таму я кланяюсь. Гэта вялікі гонар, што людзі ўчора ў Гародні, сёння ў Менску, бо свята Дзень Волі. 25 сакавіка – гэта тое, што яднае нас. Яднае ўсіх прыхільнікаў пераменаў, незалежна ад таго, якія ў нас там тактычныя меркаванні, думкі і якія месцы нашага збору. Вялікі дзень календара – гэта свята нават для іх непрыхільнікаў пераменаў. Гэта свята і для шунявак, і для іх там нетаў, і для прапагандыстаў, і нават для самазванца. Бо каб не 25 сакавіка і незалежнасць, дзе б яны зладзейнічалі? Трэцім Рыме? У гэтай Маскве, у Мардоры? Размова кароткая: навічка ў чаёк і ідзі ў пекла. Таму давайце павіншуем сёння іх, шунявак, ціхарэй, іх там нетаў, ілжывую прапаганду, самазванца з Днём Волі. Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Сябры, сёння ў гэты святочны дзень я хачу толькі адну рэч сказаць вам пра бацькоў заснавальнікаў БНР. 101 год таму, калі яны абвяшчалі незалежнасць, гэта ніхто не мог паверыць ні на захадзе, ні на ўсходзе. Гэта было немагчыма спасцігнуць чалавечай мудрасцю. Але 70 чалавек сабраліся 25 сакавіка і абвесцілі незалежнасць. Дзякуючы гэтаму геройскаму вычыну мы сёння маем незалежную краіну і нашае свята. Нам можа здавацца, што это было так просто: люди сели, пасвяткавалі, у нас такая атмасфера святочная, все радуются в Гародні, у Менску, в іншых гарадах. Але гэта было вельмі цяжкае рашэнне у вельмі неспрыяльных умовах. І апроч таго, многім і многім з ім давялося заплаціць за гэта рашэнне уласным жыццём. За 25 сакавіка, за абвяшчэнне незалежнасці Беларусі была праліта невінная кроў. Я зачытаю кароткі спіс тых людзей, каго я здолеў знайсці учора ўвечары інфармацыю. Першы старшыня рады БНР Ян Серада. Людзі забітыя, закатаваныя, ці расстраляныя, ці змардаваныя ў лагерах. Забіты ў 1943. Другі старшыня рады БНР Язэп Лёсік знішчаны ў 1940. Палута Бадунова ў 1938. Кастусь Язавіта ў 1946. Лявон Заяц у 1935. Антон Аўсяннік у 1933. Язэп Лёсік у 1940. Язэп Мамонька ў 1943. Сымон Рак Міхайлоўскі ў 1938. Аркад Смоліч у 1938. Вацлаў Ластоўскі ў 1938. Антон Луцкевіч у 1942. Раман Скірмунт у 1939. Аляксандр Уласаў у 1940. Вінцэнт Гадлеўскі ў 1942. Гэты спіс можна было працягваць доўга. З яго толькі адзін чалавек, Гадлеўскі, быў закатаваны нацыстамі з Германіі. Все астатнія былі закатаваны нацыстамі з Масквы і мясцовымі нацыстамі з камуністычнай партыі. І кроў гэтых людзей невінная, яна сёння крычыць таксама ў Курапатах. Ці задумваемся мы з вами про тое, што такое невінная кроў? Мы все паміраем, мы все спакойна кладземся ў зямлю, але ёсць невінная кроў забітых невінных людзей. Все злачынства якіх было толькі ў тым, што ім сніліся сны аб Беларусі, як пісаў Купала. І мы чытаем першай кнізе Бібліі, калі Каін забіў Абеля, Бог кажа: «Што ты зрабіў, Каін? Голас крыві брата твайго крычыць да мяне з зямлі». Голас крыві крычыць з зямлі. В апошняй кнізе Бібліі мы чытаем, святыя крычаць да Бога: «Дакуль, Уладару, праведны і праўдзівы, ты не прыйдзеш помсціць насельнікам зямлі за нашу кроў?» Дакуль ты не прыйдзеш, Уладару, узгадаць за невінную кроў? І сёння гэта невінная кроў крычыць у Курапатах, дзе вандалы кожны дзень ламаюць крыжы, псуюць помнікі. Сябры, хто з нас за апошні месяц быў хоць раз у Курапатах? Падыміце рукі. Азірніцеся цяпер. Азірніцеся на паднятыя рукі. Гэта сумна, сябры. Гэта ганьба всяго патрыятычнага руху. Это наш боль кожнага з нас. Кожны несе ганьбу за тое, што памяць невіннай крыві ганьбіцца кожны дзень, і мы маўчым. І сёння, зараз, пасля этого выступу я поеду ў Курапаты. Там кожную нядзелю о 16 молитва. Завтра ў нядзелю я заклікаю вас, я пасля працы пойду ў Курапату. І вы прыйдзіце, хто можа, запаліце знічку. Хто можа памаліцца, памаліцеся. Хто можа падтрымаць абаронцаў, падтрымайце. Каб праз год мы не з сумам і не з болем, не са слязьмі на вачах, а з радасцю гукалі гэты вечны лозунг: «Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь!» Жыве Беларусь! Дарагія сябры, ад імя руху За свабоду я маю шчасце павітаць вас і павіншаваць са 101 гадавінай абвяшчэння незалежнасці Беларускай Народнай Рэспублікі. У гістарычным сэнсе 100 гадоў — гэта не так і шмат. І праз 100 гадоў у нас ёсць свая моцная незалежная краіна. У нас ёсць тая балонка, якую нам з вами трэба напоўніць рэальным беларускім зместам. І хачу павіншаваць вас з тым, што нас хапіла і на нармальнае моцнае святкаванне ў Гародні, нас хапіла на святкаванне ў Менску. І я ўпэўнены, што праз некалькі гадоў, праз некаторы час гэтыя сцягі, бел-чырвона-белыя сцягі, залунаюць як афіцыйныя дзяржаўныя сцягі Рэспублікі Беларусь, і такія святкаванні будуць адбывацца ў кожным горадзе нашай краіны. Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! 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 Сябры, насамрэч, жыве родная незалежная краіна пад назвай Беларусь! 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 Я табою ганарусь. Сябры, апладысменты гэтым змагарам, сапраўдным змагарам, сапраўдным мужчынам, патрыётам беларускай зямлі. Ну, вось пакуль хлопцы выступалі, на гэтай сцэне з'явіліся таксама хлопцы, але ў другім напрамку, якія працуюць. Я лічу, вы іх пазналі. Гэта беларуская вельмі вядомая, амаль што легендарная каманда. Як яна завецца, хто ведае? Нешта вось прагучала РСП, да, РСП, як гэта ўсё можна расшыфраваць? А я вас не чую, громче давайте. І яшчэ разок: «Разбитое сердце пацана». Сябры, апладысменты гэтым хлопцам. Ой, лічу, што ў гэтых хлопцаў не аднолькава разбівалася сэрца, таму што такія вось рок-н-рольшчыкі сапраўды проста штабелямі кладуць дзяўчын. Вот, апладысменты, давайте падтрымаем апладысментамі, сябры ўжо рыхтуюць наш звук. Итак, «Разбитое сердце пацана» для вас сегодня, Киевский сквер, День воли. 101 год БНР, Минск. Са святам, даражэнькія нашы. Пошли. Аккуратно, золотая, аккуратно. Ужо 2,5 гадзіны працягваецца святкаванне Дня волі у мінскім кіеўскім скверы. Па ацэнках арганізатараў, на мерапрыемства прыйшло 2,5-3 тысячы чалавек. Міліцыя адзначыла, што ўжо больш за 1000 чалавек яшчэ ў першую гадзіну мерапрыемства. Шмат людзей з бел-чырвона-белымі сцягамі, шмат музыкі сёння, добрае надвор'е. І гэта спрыяе дастаткова пазітыўнаму настрою сярод людзей, сярод удзельнікаў мерапрыемства. Ой, добрый дзень, можна вам пару пытанняў задаць? А раскажыце, як вам сённяшняе мерапрыемства, падабаецца? Только пришел. Толькі прыйшлі? А раней удзельнічалі ў падобных? Да, 20 лет. Мінулым годзе спадабалася? Ну, как праздник, как праздник. Праздник як праздник. Так, а трэба як свята ці як акцыю пратэсту, можа быць, некаторыя лічаць, праводзяць? Пусть будет свято. Свято. Процесс, надо процесс проводить для того, чтобы был процесс. Процесс сник. Ясненько. Добра, са святам вас. Зараз са сцэны будзе выступаць гурт «Разбитое сердце пацана», дастаткова вядомы калектыў, спявае на трасянцы. Кіраўнік Беларускай асацыяцыі журналістаў Андрэй Бастунец. Спытаем у яго, як яму сённяшняе мерапрыемства, ці падабаецца, ці чакалі чагосьці іншага. Ну, прыкладна гэтага самага я і чакаў. Гэты фармат святочнага канцэрту і спалучэнне яго з мітынгам, мне здаецца, дастаткова прымальны менавіта ў такі дзень, як сённяшні, у Дзень волі. Андрэй, а што для вас значыць Дзень волі? Дзень волі для мяне гэта можна паставіць знак роўнасці са словамі незалежнасць і свабода. Гэта для мяне сімвал вось гэтых двух рэчаў, за якія мы, беларусы, змагаюцца ўжо. 101 год. Зразумела, добра, дзякуй вам вялікі, са святам. Давай до кого подойдем. Вот что здесь? Ой. Ой, добры дзень. Можна пару пытанняў? Не сумна вам сёння? Не сумна. А падабаецца такі фармат? Сёння свята, падабаецца. Больш музыкі яшчэ было. Яшчэ больш хочацца музыкі? Некаторыя людзі кажуць, што наадварот шмат музыкі. Не, хватит. Не? Усё якраз у меру. Шмат добрых калектываў ёсць беларускіх. Маладых. Ясна. Цікава. А даўно прыйшлі сёння сюды? З самага пачатку. З самага пачатку? Не стаміліся яшчэ? Не стаміўся, вот прасяджу, адпачну, потым пайду. Зразумела. Пайду, пайду. Часта ходзіце, з якога году ходзіце на Дні Волі? А, не, я хаджу рэгулярна на Дні Волі. Только. А калі пачалі, не памятаеце? Ой, пачаў я. Калі я не больш. Як быў малады, што вам сказаць, хлопцы, як быў малады, тады і пачаў хадзіць. І вось думаю, дачакаюся я сапраўднае свята ці не дачакаюся. Вот і. Алег Трусаў сказаў, праз 3 гады ўжо будзем пад бел-чырвона-белым сцягам святкаваць. Будзе дзяржаўнае свята. А? Будзе дзяржаўнае свята. Верыце? Пры Лукашэнку ці не пры ім? Не, пры ім не будзе. Можа, нават ён будзе. Не знаю. Прыме. Добра, дзякуй вялікі, са святам вас. Ну, по новому закону завтра. Бачым, некаторыя людзі кажуць, што наадварот, нават мала музыкі, трэба болей музыкі на сённяшнім Дні Волі. Шмат добрых гуртоў, кажуць, беларускіх маладых. Дзякуй, сябры. Ну што, працягваем рабіць гэты дзень святочным усё ж такі. Ой, добры дзень, можна вам пытанне задаць? Нет, нельзя, мы музыку просто послушать. Музыку просто послушать? Я. Нормально. Ну так як музыка вам? Вельмі падабаецца, дзякуй. А пастаянна прыходзіце на Дзень Волі? Так, кожны год. І што, такі фармат больш падабаецца, чым шэсце? Такі фармат больш падабаецца, але месца не падабаецца. Месца не падабаецца? А дзе лепш было? Да Дынама, як хацелі. Але забаранілі. А каго з музыку чакаеце? «Дай дарогу». «Дай дарогу». Усе чакаюць «Дай дарогу». Добра, дзякуй. Каго? Круто. Круто? Ну, круто ж не запрашалі чамусь. Почему не запрашалі? Надо спросить в следующем году обязательно. Обязательно. Без него не получается. Ясна, добра, дзякую. Круто, чакае. Хай чакае. Маладыя прыхільнікі гурта Брута чакаюць, што ў наступным годзе Міхалок прыедзе на Дзень Волі і ўсё ж такі выступіць у Мінску. Пакуль што вот ніяк у яго не атрымліваецца гэта. Вялікая чарга па шашлыкі, вот бачым, стаіць. Не толькі вось шашлыкі прадаюць, тут каву можна набыць, шаурму. О, шаурма 6 рублёў каштуе, а веганская шаурма 5,5. Карыстаецца папулярнасцю гэта кропка. Што тут яшчэ? Папкорны ёсць таксама. Можна набыць. Вось папкорн пексці не дужа вялікая чарга да яго. Нейкія піражкі таксама, магчыма, піца. А тут кава. Людзі трошкі падыходзяць, некаторыя сыходзяць. Прыкладна адна такая вот колькасць застаецца, каля 2000 чалавек працягвае быць на Кіеўскім скверы. Нашу гісторыю часопіс таксама можна набыць, паглядзець. Дзе больш? Спадар Булгакаў, дзе больш гандаль лепшы быў, у Менску ці ў Гародні учора? Сказаць сумленна ці пажартаваць? Ну давайце сумленна і пажартуйце, і то, і то. Учора ў Гародні быў неперадавальна добры цёплы дзень. Таму чыста асалоду ад перабывання на свежым паветры мы атрымалі там значна большую. Увогуле, конечно, месца там мае сваю ауру. Я ўжо тут калегам гавару, што Кіеўскі сквер блізка нельга параўнаць з Калоскім скверам. Але аб'ектыўнасць такая, што людзі папросту ў Гародні больш цікавяцца, але яны аб'ектыўна бяднейшыя. І нават моладзь бядней апранаецца, ведаеце, і таму яны могуць сабе менш дазволіць. Таму, безумоўна, Менск захоўвае, так бы мовіць, лідарства, бо мы, я думаю, што на дадзены момант ужо прадалі болей, чым за цэлы дзень у Гародні. Так. А што лідар продаж? Наша гісторыя, апошні нумар, а калі браць часопіс Архэ, то гэта розныя кніжкі, і прычым яны як гістарычныя, так і белетрыстычныя. Вельмі добра ідзе Сяргей Пясэцкі, яго раман «Жыццё разброенага чалавека». Што ў нас яшчэ, Алесь, добра ідзе з Архэ? Слоўнікі Кашэвіча Байкова. А, слоўнікі Кашэвіча і Байкова, у Дарота Міхалюк, ну, карацей кажучы, усе кнігі, якія альбо папросту прыгожа напісаны, альбо маюць дачыненне да свята, альбо навінкі. Зразумела. Добра, дзякуй, са святам. Бачыце, можна набыць свежыя нумары часопіса «Наша гісторыя». Рэкамендуем, падыходзьце да месца, дзе гандлюе Валер Булгакаў, Аляксандр Пашкевіч, рэдактары Архэ. Апошні нумар на вокладцы змешчаны кіраўнік паўстання 1784 года Тадэвуш Касцюшка. Дарэчы, часопіс Архэ таксама апошні нумар выйшаў з Касцюшкам на вокладцы. А тым часам «Разбитое сердце пацана» спявае адзін з сваіх самых хітовых спеваў, так сказаць, «Полюбила гопара». А Ніна Багінская выйшла з плакатам «Свабоду народу», з двума белымі, а таксама чырвонай ружай, і на зваротным боку спадарыні Ніны свастыка і савецкая сімволіка, і вось такі надпіс: «Беларусь, рэпрэсаваныя, штрафы, краты, катаванні». А Ніна Багінская адна з нямногіх, хто у святочны Дзень Волі нагадвае і пра палітычныя працэсы, падзеі, якія адбываюцца ў краіне. Спадарыня Багінская пастаянна прыходзіць на варту ў Курапаты, дапамагае там маладафронтаўцам, іншым арганізацыям, якія трымаюць абарону каля рэстарана «Поедем, поедим». Ты писала стихотворение про твои обо мне впечатления и мою фотокарточку маме дала посмотреть. И у следующее воскресенье запросила меня на день рождения, а после Вот спадар Мацкевіч, ён быў учора і ў Гародні, сёння ў Менску. Можа быць, параўнае мерапрыемствы, якія былі. Ох, ну гэта даволі цяжкае пытанне. Ну, па-першае, трэба сказаць тое, што я ў любым выпадку прыходжу на Дзень Волі, нават не такім мірным характару. Для мяне важна проста адзначаць публічна і годна у той сітуацыі, якой ёсць. Таму, ну, для мяне гэта, тыпу, я не буду параўноўваць там якасць фудкортаў ці параўноўваць якасць выступоўцаў. А што адносна там вашай калегі журналісты задаюцца пытаннем колькасці, на мой погляд, гэта ўвогуле такія інсінуацыі, калі ніхто не інструментальна не падлічвае колькасці, не стаяць людзі з лічыльнікамі. Але так на вока гэта прыблізна адзіная колькасць. Мне падаецца, учора было даволі лампава ў Гародні, гэта было цікавая такая магчымасць хадзіць у каложу. А ў Менску таксама выдатна, гэта магчымасць сустрэць сяброў, былых таварышаў, які бачыш, можа, раз на год. Ось, у любым выпадку людзі пабудоўваюць самую гэтую атмасферу, і, безумоўна, кожны раз у нас яшчэ няма такой звычкі прыходзіць на свята і троху усміхацца. Таму што вось першыя выступы, людзі стаяць, яны занадта так сур'ёзна засяроджаны, як бысьці вось-вось АМАП ужо перастане быць мілым. Ось, ну, дзякуючы там, да прыкладу, РСП, гурту такім, людзі троху разнявольваюцца, праз гадзіну, праз другую разумеюць, што гэта свята, і, ну, пастараюцца ўжо самі зрабіць сваё свята. А некаторыя кажуць, што не хапае, можа быць, шэсця, нейкіх выступаў палітычных на такіх мерапрыемствах. Ну, я не хочу быць палітычным аглядальнікам. На мой погляд, мы зараз, ну, мы, кажучы пра умоўна там людзей, якія адзначаюць Дзень Волі, не ў той сітуацыі, каб нас не так багата, і мы не настолькі маем моцы, каб дыктаваць свае умовы. Безумоўна, гэта не кажа аб тым, што мы павінны пагаджацца на ўсё, што нам даюць, але там на бок быў бы я, не далі бог, конечно, на сітуацыі арганізатараў, ну, я бы просто не мог бы зрабіць іншага, да, то бок, ну, адзінае, што бы мы мог сказаць, гэта: людзі, мы не пагаджаемся з гэтым варыянтам, выходзім на несанкцыянаваную акцыю, і, значыцца, вы будзеце там ці аштрафаваны, ці сядзеце на суткі, так? Калі там, ну, не тая сітуацыя, мы не можам вымагацца, пагаджаемся на тое, што ёсць. У любым выпадку. Мірны мітынг, які пакажа еднасць, можна будзе пабачыць сцягі, нацыянальныя сімвалы. Гэта в любым выпадку лепш, чым чарговыя. Выбачайце, мне не так много год, але для мяне гэта будзе чарговыя, тыпу, дубінкі, чарговыя разгоны. І, тыпу, ну, не той момант X, каб зараз класці на алтар ось свае спіны, свае там лёсы. Трэба просто годна адзначыць гэтае свята, паказаць то, што мы ёсць. А, тыпу, дэманстрацыя, не дэманстрацыя, да, якая розніца? Ясна. Добра, дзякуй вялікі, са святам. Што вас таксама з надыходзячым. Спадзяюся, тэхнічныя моманты не дадуць нам зробіць настрой. Гэта нават нейкі шык, калі няма гітары. Са святам, сябры! Smokestack over there is also Прысвячаецца гэтаму вялікаму кубку волі. Са святам, жыве Беларусь! Працягваецца выступ гурту «Разбитое сердце пацана». Людзі па-ранейшаму знаходзяцца на пляцоўцы Кіеўскага сквера ў Мінску, дзе адзначаюць 100 год, 101 годдзя абвяшчэння незалежнасці Беларускай Народнай Рэспублікі. Я падзначыў бы, што сёлета вельмі шмат людзей з дзецьмі прыйшло на мерапрыемства, шмат хто ўспрымае найперш все-таки акцыю як свята, а не як нейкі палітычны пратэст. Ой. Добры дзень. Скажыце, вам падабаецца сёння? Да, падабаецца. А што падабаецца найбольш? Атмасфера. Музыка. Летась былі каля Опернага? Каля Опернага не былі? А першы раз на Дні Волі? А чаму вырашылі прыйсці? Просто захотелось. Адкуль даведаліся, што будзе? В интернете. Ясна. А музыка падабаецца, которая играет? Да, падабаецца. Ясна. Добра, дзякуй вам вялікі, са святам. Каляду. Трэба. Ужо амаль 3 гадзіны ідзе акцыя на Дзень Волі 2019. 2500 чалавек прымае ўдзел у мерапрыемстве ў Мінску. Некаторыя людзі, якія былі і ў Горадні учора, і сёння тут, кажуць, што колькасць удзельнікаў прыкладна аднолькавая і вялікай розніцы няма па удзельніках. Что? Что это? Ой. О, расскажите, а что вы такое разыгрываете? Мы разыгрываем призы ценные. То есть для этого нужно заполнить анкету. Заполняете анкету, опускаете ее и выбираете себе приз. И что можно выиграть? Можно выиграть наклейку, можно выиграть нотатник. Нормально. Таксама можно отправить паштоўку, заполнить ее. А марку мы наклеим сами. То есть для вас это будет бескаштоўна. Мы бачым, што тут адбываецца запіс, ці шмат людзей запісалася сёння. Дзе запіс адбываецца? О, запіс у «Рух за свабоду». 6 анкет есть. Колькі? 5-6. 5-6, ясна. Зразумела. Добра, дзякуй вам вялікі. А у вас чай, кофе наливают? Як справы? Вось гэта шапік, палатка сацыял-дэмакратычнай партыі. Яны тут прапаноўваюць чай, гарбату, каву. Усё задарма. Слуцкі цукар. І слуцкі цукар. Ой. Спадар Барысаў, прадстаўнік сацыял-дэмакратычнай партыі, можа, якія прамежкавыя вынікі ўжо можна падвесці гэтай акцыі? Ну, не акцыя, акцыя гэта. Свята ўсё ж такі, да? Адназначна. Як сказалі, тут свядомыя людзі ў тым, што такое свята, добра свята святкуюць 3 дні. Таму учора пачалі, сёння працягваем, заўтра скончым. Я думаю, гэта частка нашага нацыянальнага, вот як кажуць, души. Значит, высновы, то, что где? У Мінску, у Гродно ці ў Беларусі? А ў Гродні былі ўчора? Не, не Не, быў. ну так но давайце тады ў Мінск. Я кажу, гісторыя, яна такая рэч, што адбываецца вельмі часта не дзякуючы чамусьці, а насуперак. І вот тое, што адбылося, напрыклад, насуперак, это тое, што два канцэрты ў розных гарадах, якога ніхто не чакаў. І атрымалася, я лічу, добра. І ў Гродно была магчымасць патусіць, і тут прадоўжыць. Таму мы і сказалі, разогрелись у Горадні ці Гародні, ці ў Гродно, зажжем у Мінску. І я мяркую, што тут ужо пляцоўка паступова пачынае запаўняцца канчаткова людзьмі. На самым пачатку нас ужо папярэджылі толькі пасля першага гурта, што колькасць складае 1300 чалавек. Зараз, я думаю, будзе значна больш. Таму я вельмі усцешаны тым, што для людзей гэта фармат свята, ён больш цікавы, чым фармат пратэста. Хай пакуль гэта тэрыторыя яшчэ не зусім такая вялікая тэрыторыя свабоды, але мы будзем яе пашыраць і рабіць всё дзеля гэтага магчымага. І тое, што людзі адгукнуліся і прыйшлі, значит, яны не абыякавыя, яны цалкам падтрымліваюць і палітычныя партыі, якія тут ёсць. І я скажу асобна, калі кажуць, што змаргіналізавалася пазіцыя, нічога нікчэмна, всё гэта глупства абсалютнае. Палітычныя партыі, на жаль, яны проста не ўпісваюцца в архітэктуру той палітычнай сістэмы, якая выбудавана. І это не значит, што іх людзі не падтрымліваюць. Просто сітуацыя такая. А ў якую колькасць ацэньваеце людзей, которые сёння ўжо прайшлі праз Кіеўскі сквер? Праз Киевский сквер, ну, мы тут с коллегами раіліся, это не меньше 5000 человек. Ужо 5000 ацэньваецца. Нядаўна яшчэ Зараз, на пачатку, я кажу, было 1300, потым па нарастаючай, зараз, можа быць, знаходзіцца пад 2500, 3000, ну, на мою думку. А агулам прайшло, А думаеце, агулам, я пад думаю, 5000, да? Я думаю, да. Потому что, улічваючы темпы, той самы мінулы раз на Оперном. От 25 до 50, текучка, а адначасова там могло быть и 15 тысяч. Зразумела. Добра, дзякую. З намі быў кіраўнік Сацыял-дэмакратычнай партыі, спадар Барысаў. Усяго добрага, са святам. Стяжки раздает. Паведамляецца, што затрымалі былога лідара Маладога фронта Змітра Дашкевіча пасля ягонага выступу на Дні Волі. Пасля Зміцер меўся ехаць у Курапаты, дзе праходзіць па-ранейшаму варта памяці. Дзяніс, пытанне, а ты нічога не чуў? Затрымалі Змітра Дашкевіча? Ну вот я зараз іду да арганізатараў, каб гэта пытанне абмеркаваць, магчыма, нейкі мы, ну, будзем размаўляць, чаму такое адбылося, магчыма, Ну, ты пацверджваеш, што было такое, да? Ну, Наста Дашкевич написала про гэта, вось, мы эту информацию от Насты Дашкевич маем, что он только что был затрыманы непосредственно каля кинотеатра «Киев». Вот, зараз идем разбираться, в чем справа. Зразумела. Добра, дзякую. Адзін з кіраўнікоў Хрысціянскай дэмакратыі Дзяніс Садоўскі паведаміў нам, што пацвердзіў інфармацыю аб тым, што сапраўды затрыманы грамадскі актывіст Зміцер Дашкевіч. Затрыманы быў каля кінатэатра «Кіеў» не так даўно. Зміцер перад гэтым выступіў са сцэны. Сённяшняе мерапрыемства вельмі палымяна і казаў аб тым, што людзі павінны прыходзіць у Курапаты, абараняць мемарыял і найперш далучацца да вахты тых, хто стаіць ля рэстарана «Поедем поедим». Пакуль што невядома, што стала прычынай затрымання Змітра Дашкевіча. Мерапрыемства ўжо доўжыцца 3 гадзіны, але арганізатары абяцалі, што яно будзе мінімум да 18. О, з'явіўся Юрый Стыльскі, лідар гурта «Дай дарогу». Ён быў адзіным, хто граў і учора ў Горадні, і сёння будзе граць у Менску. Юрый, як заўсёды, у майцы «Тактычная група Беларусь». Оп, Юрый. Гаспадара Стыльскага выбудавалася ўжо такая чарга. Усе хочуць зрабіць з ім сэлфі. Юрый, добры дзень. Для «Нашай Нівы» пару пытанняў можна? Да. Слухайце, вы адзін чалавек, хто выступаў учора ў Гродна і сёння ў Мінску. Не напряжно столькі выступаць? Да не тяжело абсолютно. Интересно. Мы ну, по-любому на такие праздники любим как-то поддержать, что ли. Чтобы не до такой степени все было плачевно. Ясна. А як вот то, што бачыце тут і ў Гродна, як параўнаць можаце? А для меня это все просто слезы. На самом деле аж плакать хочется. Серьезно? Ну а что, ну какой-то праздник в гетто, но, блин. А ў мінулым годзе лепш было? А? У мінулым годзе, калі Оперна, лепш было? Да то же самое все. Ну, как-то все это неправильно. Зачем эти все турникеты, эти менты? Ну зачем это все? Как будто сюда люди пришли друг другу морды бить, или там это какой-то. Ну, то есть здесь же люди все адекватные, трезвые. Уже не то время, когда была какая-то дичь, во-первых. Но сейчас как-то. Ну, я да, далеко я от этого понятия, чтобы вот так вот проводили, то есть надо было какое-то разрешение, это временные рамки, блин, это какой-то, блин. Юрый, я звярнуў увагу, што вы ўжо вельмі даўно выступаеце ў адной і той жа майцы ўвесь час. А чаму яе абралі такую? Мне подарили на Украине. Ну, это белорусские активисты, ну кто, украинские там. Ну, вы так проста выразна так сваю палітычную пазіцыю там демонструете. Ну, как сказать? Я от политики далек. Просто мне эта тема как-то почему-то близка. И мы под этим флагом и под погоней еще выступали. У нас были первые, грубо говоря, концерты, а потом так как-то странно поменялось. Ну, Ясна. І, карацей кажучы, пакуль што вы так не асабліва натхнёны гэтым усім, што Ой, не, мне очень-очень ну, плакать хочется. Вроде бы как праздник, надо веселиться, но мне что-то плачевно. Ясненька. Добра, дзякуй вам вялікі, што знайшлі час. Усё, усяго добрага. Извините за пессимизм. Паразмаўлялі з Юрыем Стыльскім, лідарам гурту «Дай дарогу». Юрый выступаў учора ў Горадні. Сёння будзе ў Мінску выступаць, напэўна, вось наступны пасля «Разбитое сердце пацана». Юрый трохі вот такі песімістычна настроены. Кажа, што плакаць яму хочацца, што свята павінна адбывацца ў цэнтрах гарадоў, на дзяржаўным, пэўна, ўзроўні, а не вот такіх вот закрытых гета. Але пры гэтым вот Юрыя вельмі, вельмі цёпла ўспрымаюць людзі, усе хочуць з ім зафоткацца, проста паціснуць рукі. Ой, добры дзень. А вы спецыяльна для РСП прыйшлі? Да? Нет, сегодня День воли, сегодня такое свята. Можна прыйсці каго заўгодна, паслухаць, калі на беларускай мове. Что-что? Зразумела. Добра, са святам вас. Ты меня не обожал, куда ты ушел, ты сказал, бежал. И снова увидел, судить жизнь как ветер, обыскал все на свете, остановка крутая, вообще очень четко, я офигеваю, так хочешь, родную плитку. Дзякуй, сябры, жыве. Наша апошняя на сёння песня. Песня, якая прысвячаецца тым козлам, хто зараз не з намі. А можа, где-то і з намі. Ну, мы так, шифруемся. Вось ёсць БНР, а ёсць таксама абрэвіатура на чатыры літары. Яна нам не вельмі падабаецца, але быў пра СХМ. Раздавал всем значки, нацепила от солнца очки. Их не видишь почти ничего. Отношения Я предпринял все, что можешь, ты меня, ты увидь из-за очков. Выступлю все значки, очки. Солнце блеснет и значки заискрят. Вот ведь який необычный народ. Я буду прыгать и громко звенеть, ведь значка священная медь. И выходит человек что мою с тобой смотришь. Я жить и потерял душу. Меня видишь, ты не слышишь, как тебя люблю. Подвисает. Пусть я не тему стою, весь значка. СМЛу подходишь очка. Где распахнулась ты сникла внутрь. Нямецкі сцяг. Да. Добры дзень. А скажыце, а чаму ў вас нямецкі сцяг намаляваны, апроч бел-чырвона-белага? Таму што я нарадзілася ў Германіі. А, зразумела. Як вам свята? Добра? Падабаецца? Да, падабаецца. А летась былі каля Опернага? Летась былі, але на Янкі Купала, а не каля Опернага. А, ў сэнсе, гэта я. В смысле, на Якуба Коласа вообще. А, на Якуба Коласа. І што, затрымліваліся тады? Да, затрымлівалі. Ого. І што, шмат гадзін тады правялі? Ну, больш за 4 гадзіны менавіта. Ого. Так у вас тады летась не атрымалася, так сказаць, святкаванне? О, святкаванне атрымалася, але. Зразумела. А як вам больш падабаецца, як бы шэсце, калі праходзіць нейкае, ці вот такой вот канцэрт? Шэсце падабаецца Шэсце, да? больш, да. А вам канцэрт больш? Канцэрт, так. Да. Нам шэсце. А чаму шэсце? Ну, таму што канцэрт — гэта менавіта свята, а шэсце — гэта калі людзі паказваюць, што яны з чым-то не згодныя, што яны ёсць. Зразумела. Добра, дзякуй вам вялікі. Усё, са святам. Скончыўся выступ «Разбитого сердца пацана». Зараз па праграме яшчэ мусяць выступаць «Дай дарогу» і НРМ. Два апошнія гурты засталіся, якія не выступілі сёння на Дзень Волі. Ну, здаецца, ужо колькасць людзей не павялічваецца, яна вот засталася дзесьці на адной лічбе 2,5 тысячы. Як мы разумеем, што частка сыходзіць, частка прыходзіць. Нельга казаць, што ў акцыі бяруць удзел толькі гэтыя 2000 чалавек. Вот, напрыклад, кіраўнік Сацыял-дэмакратычнай партыі спадар Барысаў адзначыў, што па ягоных падліках ужо 5000 чалавек прайшло праз кіеўскі сквер сёння. Ну, можа быць, гэта крыху перабольшаная лічба, але сам факт, што нельга ацэньваць толькі па тых, хто на дадзены момант знаходзіцца на свяце. Свята на гэтую сцэну будзе падавацца. Нагадаем, што сёння таксама быў затрыманы Зміцер Дашкевіч. Ён выступіў на сцэне. Мастак з горада Бабра. Вось ён ужо падымаецца, і таксама з ім Аляксей Марачкін, мастак з гораду Мінску. Сябры, давайце пааплодуем, падтрымаем апладысментамі дадзеных людзей, дадзеных творцаў. Цяпер будуць выступаць мастакі Алесь Пушкін і Аляксей Марачкін. Не буду рисовать толпу. Пушкін, здаецца, рыхтуе нейкі перформанс. Выйшаў вось на сцэну з такім чорным квадратам. «Заўтра» напісана. Дзе напісана «Заўтра». Без пытання. Цікава, што ж падрыхтаваў Пушкін да Дня Волі 2019 года. Пушкін заўсёды рыхтуе такія дастаткова яркія акцыі. Карціну паказваю чыноўнікам час ад часу. І вот зараз пакажу вам. Сякера. Рукі з сякерай. Гэта тое, што чакае гэту ўладу, калі яна будзе далей незаконна утрымліваць нас у адсталасці. Тое, што яна ўжо 25 год не змяняецца. Тое, што мы не бачым, нашы дзеці не бачаць сацыяльных ліфтоў, нам наканаваны калгасны фашызм і фермы. Моладзь наша хоча з'ехаць. Я думаю, што гэту карціну можна трактаваць па-разнаму. Я б не хацеў, каб будучыня і заўтра наша было такое. Самае страшнае гэта все-таки, калі гэта сякера заместа таго, каб строить новы дом, часаць смалістыя сасновыя бярвённы і рабіць прыгожы новы беларускі дом, апусціцца на галовы гэтых людзей, якія зажраліся, іхныя спецслужбы, іхныя менты. Это ўсё можа здарыцца, і мы ў адначассе можам страціць нашу цудоўную, спакойную краіну. Разумееце, самае жахлівае гэта ненавісць. Самае жахлівае гэта вось работа, которую ніколі б не было б просто ў рэальнасці, каб гэта не было. Для гэтага я, як мастак, заўсёды паказваю чыноўнікам, розным уладарам, которые робяць несправядлівасць. Вы разумееце, першыя парасткі таго, што ў нас нешта ненармальнае робіцца, гэта выбух у метро, гэта трагедыя ў Стоўбцах, гэта вось гэтыя дзеці чыноўніку, которые ножамі поруць людзей і за гэта не нясуць адказнасці. Вы разумееце ўсё гэта. Таму давайте зараз я зноў запакуем у чорную тканіну і пажадаем, чтоб такога не было ў нас на Беларусі. Жыве Беларусь! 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 Паважаныя сябры, вось на гэтай сцэне яшчэ адзін прадстаўнік мастацкай сям'і дадзенай краіны, Рэспублікі Беларусь. Алесь Марачкін, вашы апладысменты. Як на троне у нас мудак, что-то не так, что-то не так. Повторяю еще раз, что-то не так, что-то не так. Дарагія сябры, са святам вас. Я думаю, што ў нас усё будзе так, як мы задумалі. Так што плёну, здароўя і аптымізму. У дзень ці у дні такой хамута няволі мы ўсё-такі святкуем Дзень Волі, і ў хуткім часе ён будзе дзяржаўным святам. І хай гэты, хто на троне, паўзе туды, як ён прызнаўся, ў Маскву. Вось. А нам сёння трэба адпаўзаць ад гэтай арды і будаваць сваю краіну, сваю радзіму, сваю Беларусь. Жыве Беларусь! Жыве! Алесь, вялікі дзякуй, насамрэч, жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве родная, незалежная краіна Беларусь! Апладысменты! Ну, цяпер, сябры, рыхтуйся, яшчэ адзін музычны калектыў, адзін гурт, але аб ім трышку пазней, літаральна праз, ну, 2, 3, можа, 5 хвілін. А цяпер на гэтай сцэне з'яўляецца моладзь, моладзь грамадзянскіх арганізацый. Бурныя апладысменты з вашага боку, і мы запрашаем на гэтую сцэну Марыну Хоміч, старшыню Маладых хрысціянскіх дэмакратаў. Апладысменты. Нікіта Семяненка, моладзь руха «За свабоду». І Францішак Дзядоў, АГП. Маладыя дэмакраты, апладысменты вашы. Са святам, беларусы! Сёння дзень, калі беларусы аб'явілі свету, што мы ёсць. І мы ёсць нацыя. І мы маем права на вольную дзяржаву. Але за шчасце жыць у свабоднай краіне беларусы змагаліся, змагаюцца і будуць змагацца. І ў першых шэрагах гэтага змагання павінна стаяць беларуская моладзь. Улада сёння не зацікаўлена ў адукаванай моладзі, бо такой нацыяй прасцей кіраваць. Паглядзіце на сённяшніх супрацоўнікаў міліцыі, якія баяцца нашага з вамі сцяга, якія не выпускаюць мяне за межы гэтай пляцоўкі ў мой горад. Супрацоўнікі міліцыі, гэта ганьба не ведаць гісторыю краіны, у якой вы жывеце. Ганьба! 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 А мы з вамі павінны змагацца за тое, каб мы адзначалі нашы святы не ў задворках, а на галоўных плошчах краіны. Жыве Беларусь! Добры дзень, патрыёты! Сёння мы святкуем вялікае свята, Дзень Волі. Мы святкуем яго ў Кіеўскім скверы. Не таму, што мы вырашылі, што мы будзем яго. А што чуваць цяпер з Дашкевічам? Вось можаце зняць, вось гэты чалавек, ён адзін з супрацоўнікаў міліцыі, і ён ніяк нам не хоча даць адказ на тое, што здарылася, чаму затрымалі Змітра Дашкевіча. Самае галоўнае, хто тут кіруе штабам міліцыі. Бо мы маем, нагадаю, дамову, што яны ахоўваюць грамадскі парадак, адпаведна, яны Павінны кантактаваць з арганізатарамі мерапрыемства. І калі на мерапрыемстве хтосьці затрымліваецца, то мы мусім высветліць, на якой падставе і чаму гэта здарылася. Мы патрабуем, каб Дашкевіч быў неадкладна вызвалены. Так. Але ніхто не паведамляе, ці затрыманы ён, з якіх Ну, з прычын. іх слоў папярэдніх, што не затрыманы, хаця з ім сувязі няма, тэлефон адключаны, і верыць гэтым словам немагчыма. Зразумела, добра, дзякуй тады. Працягваем сачыць за інфармацыяй, якая склалася з адным з кіраўнікоў Маладога фронту Зміцерам Дашкевічам. Пакуль што невядома, дзе ён знаходзіцца, што з ім. Супрацоўнікі міліцыі адмаўляюць у тое, што яго затрымалі, але пакуль што не зразумела, дзе ён, бо ягоны мабільны тэлефон адключаны і сувязі з ім таксама ніякай няма. Сроки за неполиткорректные посты в Твиттере. Это люди не хотят так жить. Люди глядят на Россию и на Украину, где олигархи подвязанные за политиков и використовують великую державную моц для своих метов. И люди говорят, что это ненормально, мы не хотим так жить. Але я верю, что мы можем жить у свободной країні, где держава обмежована і не має таких великих где люди. Павел, добры дзень. З Нашай Нівы вас турбуюць. А як вам выступ сённяшні? Ну, клас. Класна? Супер усё. Спадабалася? Вельмі. А што для вас Дзень Волі увогуле? Вообще? Вообще свята з такіх свят, ну, як бы звязаных з дзяржавай, самы галоўны. І вы не баіцеся выступаць вот на такіх акцыях? Ну, што это было? Па-першае, это дазволенае мерапрыемства. Каб яно было недазволенае, то можна было б баяцца там нейкага хапуна. А так усё як бы. Летась вы таксама выступалі. Ну, да. Летась, наверное, драйву было больш? Ну, летась было больш народу. Ну і месца было больш такое, ну і арганізацыя. Тут усё за 5 дзён зроблена там. Ну, але расчаравання няма, не? Не, ну, як бы для такой хуткасці, для такога фармату, ну, па-першае, я думаю, што у людзей не так много вопыту, да, як там у Пашы Белауса, калі ён рабіў, ну, як бы там усё нашмат больш людзей і валанцёраў і гэтак далей. А ў тут- Гродна не клікалі ўчора? Не клікалі. Ну, у нас бы не трымалася. Не атрымалася, а? Ясна. У нас свае справы. Зразумела. Добра, дзякуй вялікі, са Дзякуй святам. вам. Са сцэны кажуць пра людзей, якія знаходзяцца на дадзены момант за кратамі. Хоче виказувати свою думку, хоче змагатися за вольне життя вольних громадян у вольній країні. Був затриманий сьогодні Зміцер Дашкевич. Свободу Змітру Дашкевичу! Свободу! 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 Так само криминальные справы были заведены на брестских блогеров Петрухина и Кабанова. Люди змагаюцца супраць акумулятарнага заводу ў іх рэгіёне. Яны хочуць жыць у чыстым экалагічным горадзе, а не ў сметніцы, забруджанай кітайскімі заводамі. Яны змагаюцца супраць гэтага, і яны дамогуцца чыстага і светлага Берасця і светлай будучыні. Таму давайце разам павіншуем Берасце з Днём Волі. З Днём Волі, Берасце! Жыве Беларусь! Са святам вас яшчэ раз, спадарства, цешуся бачыць так шмат людзей сёння. Тысячы чалавек я бачу са сцэны. І цешуся, што частка з вас учора была ў Гародні. Частка прыехала сёння святкаваць у Менск. І спадзяюся, што заўтра частка з вас ускладзе кветкі на Валадарскага ў памяць айцоў заснавальнікаў, што заснавалі нашу вольную незалежную Беларусь. Жыве Беларусь! Алесь, добры дзень. А выйдзеце? Але, а, да. Алесь, добры дзень. Але слухайце, у вас быў такі дастаткова рэзкі выступ. Не думаеце, што могуць вам адклапсіць за яго? Так, показал картину. Это же можно, знаешь, как тлумачыць. Причем, ну это ж только коммунисты орден Ленина, калі самастатства зараз арыштуюць, надзенуць наручники і скажуць. Ну, на фоне іншых, як бы вы дастаткова рэзкі. Я зараз еду ў Курапаты. Што-што? Еду ў Курапаты, каб паказаць Зайдесу эту картину. Сур'ёзна? Так. Я зараз еду ў Курапаты. Што за гурт? Просто звонил человек. Ага. А я зараз. Так у вас яшчэ такі працяг такога перформансу, да, ваша? У сваім мястэчку. Заўсёды ладзіцца там на Дзень Волі. Пленэр будзеце вывешваць свае карціны ці як там? Выставлять мястэчку на целый день и маляваць. Домашнюю працу, потому что я, если не малюю, то это какие-то. Когда малюю, это пленэр. Это надо. Ну да, ясно. Ну, карацей кажучы, вы гэтых шунявых не баіцеся? Не баюсь. Ясно. Добра, дзякуй вялікі. Са святам тады. Алесь Пушкін паказаў вот такую карціну з сякерай, рукі трымаюць сякеру, і сказаў, што, магчыма, гэта будучыня, тое, што будзе чакаць беларускія ўлады. Змітра Дашкевіча сёння таксама затрымалі за крытыку ўладаў. І вось мы пыталіся у спадара Пушкіна, ці не перажывае ён, што яго таксама могуць затрымаць. Але Пушкін кажа, што ён звычайны мастак і за такое не затрымліваюць. На сцэну падняўся гурт «Дай дарогу». Яны выступалі ўчора ў Горадні, сёння будуць таксама выступаць у Менску. Короче говоря, вся надежда сегодня на вас. Если знаете припев, обязаны все кричать. Все припевы, а то вырубим газ. Помоги. Прыйшоў лідар гурту НРМ Піт Паўлаў. НРМ будуць выступаць сёння апошнімі. 20 лет прошло, и ничего не поменялось. Я сижу на том же месте, и зарплата не поднялась. На конвейере мороз, мои ноги стынут в валенках. Давай мне наговаривай, забирать начальника. Охранца за зарплаты, его А у меня слезы градом. Я целую протяни свои руки, не хватает твоей любви, помоги. Больше сил, короче, я пишу Григорьевичу. Помоги нам, дорогой, конечно, с твоей помощью. Мы хотим размножиться, но только нету места. Вся надежда на тебя, твердит моя невеста. Жопа полная, в стране мы сами понимаем. Долганы кредиты, мы же вместе их пошляем. Ты заботишься о нас, и ты нам очень дорог. Только у тебя крути кредит, а у нас уже плакат купили, там, где ты красивый. Значит, наступает время, наши перспективы. Поднимаем за тебя пластмассовую кружку. Помоги, пожалуйста, мы присмотрели дружбу. Тэлеграме з'явілася інфармацыя, што затрыманы адзін са старшынь Беларускай хрысціянскай дэмакратыі Віталій Рымашэўскі. Зараз паспрабуем удакладніць гэтую інфармацыю у кагосьці з арганізатараў, можа быць, Юрась Губарэвіч ці Ігар Барысаў пацвердзяць ці абвергнуць затрыманне Рымашэўскага. Чтоб только крыша не поехала. Увольте. Бывал я над морем на синем, никогда не Ці праўда, што затрымалі Рымашэўскага? Ну, па непацверджанай інфармацыі, нібы так. І зараз ён недаступны, тэлефон яго адключаны. Але Я не бачу, дзе гэта адбылося. Недзе ў гэтым месцы. Паведаміў пра гэта Мікалай Казлоў, выконваючы Мікалай Казлоў паведаміў, так? Да. Але ён сказаў, што нібыта яго затрымалі, таму што вот ягоная белая макушка. Што? Нібыта яго белая макушка. Таму, я думаю, ён ідэнтыфікаваў яго. Зразумела. Таму А даўно бачылі яго? Ну, літаральна некалькі хвілін, бо я калі тэлефанаваў яму, спачатку ён адказаў, хуткі ішлі, потым не. Но это уже трэці чалавек, якога затрымалі за сёння па нашай А інфармацыі. хто яшчэ другі? Першы, каго затрымалі, Наталлю Басалыга, Гарячку. Другі, гэта Дашкевіч Зміцер. Трэці, Віталій Рымашэўскі. Зразумела. А вы нічога не Пра гэта гаварылі. Так. Але спыняць мерапрыемства не будзеце, зразумела, добра. У меня. А Ігар Барысаў сапраўды сказаў, што Віталій Рымашэўскі хутчэй за ўсё быў затрыманы. Гэта ўжо трэці чалавек, які затрыманы на святкаванні сённяшняга Дня Волі. Першымі былі Зміцер Дашкевіч, а таксама спадарыня Басалыга. Невядома, за што змаглі затрымаць Рымашэўскага, прычым калі Дашкевіча затрымлівалі адразу пасля выступа са сцэны, то Рымашэўскі ўжо даўно выступіў, ён быў адным з заяўнікам сённяшняй акцыі. А цяпер ён недасяжны і ніякай сувязі з ім няма. Спыняць канцэрт арганізатары не маюць намеру, плануюць працягваць далей. Пакуль што «Дай дарогу» выступае са сцэны, ужо з'явіўся спадар Паўлаў, гурт НРМ, яны будуць закрываць сённяшняе мерапрыемства. Добры дзень. Скажыце, а вам падабаецца сённяшняе мерапрыемства? Я только подошла, даже, я только не поняла, это что такое. Дзень Волі. День воли, а что, мы закрепощенные здесь, что ли? А вы не ведаеце, што там? Наверное, не ведаю. А вы тут па суседству здесь жывяце? Недалеко, через два дома. Ясна. У 18 годзе была абвешчана Беларуская Народная Рэспубліка. 1918 год. Что было? Беларуская Народная Рэспубліка. Ну так она и была все время. У 18 годзе была ўпершыню абвешчана. Не знаю. Ясна. Я в политике не понимаю, так что. А вы проста прыйшлі так у сквер пасядзець, ці што? Нет, я шла в магазин и смотрю это здесь. Ну и зашла посмотреть. А сцягі ведаеце, это бел-чырвона-белы? Нет. Нет? Нет. Так а вы не помните, с 91 по 94 был такі флаг у Беларусі? Ой, я долгое время не жила в Беларуси, Да? 50 лет, да. Так что я много. А калі вярнуліся? В шестом году, в 206 году. В 2006, да? Да. В России жили? Нет, я жила в Казахстане. А, ясненько. Ну, добра тады, усяго вам добрага. И вам также доброго. Проста вот жыхарка суседняга дома прыйшла на мерапрыемства паглядзець, што тут адбываецца, паслухаць музыку. Кажа, пакуль што яшчэ не зусім разумее, што тут адбываецца. Можа, ля БХДшнага шапіку даведаемся, Палаткі, што там з Рымашэўскім, ці сапраўды яго затрымалі, ці дзе ён дзеўся. Ой, Павел. Ой, прабачце. Ой, прабачце, Павел, а ты не чуў, што з Рымашэўскім? Забралі. А калі і за што, не вядома нічога? Затрымалі, калі ён вёў стрым непадалёк адсюль. Это бачыў адзін з нашых сяброў. Мяркуючы па ўсім, міліцыі трэба некалькі гучных імёнаў, вот затрымаць людзей, каб спынілася плынь людзей, якая ідзе ў Кіеўскі сквер. Вось Дашкевіча затрымалі, Віталя. Хутчэй за ўсё, это павінна паслужыць таму, што людзі не прыйдуць сюды. Ну, людзі некаторыя так аж бачылі, што затрымалі Бачылі, Рымашэўскага. бачылі, бачылі. Так, зразумела. бачылі. Добра, дзякуй вялікі. Так, сапраўды, вот пацверджваюць, што Рымашэўскі затрыманы. Зялёны сцяг. Ой, а што? Белый. Добры дзень. А вы не раскажаце, што ў вас за сцяг? Да, конечно. Это бело-зелено-белый сцяг. Зялёны колер азначае мір. Вось. І што ён сімвалізуе? І ён сімвалізуе то, што, в принципе, чырвоны колер — это колер крыві, так, колер некага, ну, это колер гвалту, так, а якбы я лічу, што гэта свята, свята СНГ, это свята самавызначэння, свята не гвалту, і свята, калі сапраўды трэба, калі ёсць нейкія праблемы, трэба пра іх казаць, калі, якбы, ну, і трэба не забываць пра тое, што, в принципе, мір это і дабрабыт — это тое, што, чаго мы павінны дамагацца. Так, А само мерапрыемства як, падабаецца ці не? А я толькі пару гадзін таму прыйшоў. Яшчэ не склалі меркаванне? Вось Франак, я лічу, Франак вельмі класна выступіў. Франак вельмі класна выступіў, вось таксама можаце падаць. Мне вельмі спадабалася. Спадабалася, ясна. Добра, дзякуй вялікі. Пётр Маркелаў, адзін з кіраўнікоў такога руху Легалайз Беларусь, прыйшоў з вельмі арыгінальным сцягам, бел-зялёна-белым. Сказаў, што чырвоны колер сімвалізуе кроў, а зялёны, наадварот, сімвалізуе мір. І на такія мерапрыемствы для Беларусі мусіць быць мірны сцяг. Людзі зазіраюць у камеру, вітаюцца з намі. Калі стаў выступаць гурт «Дай дарогу», то ля сцэны стала дастаткова шчыльна, так. Пиши красным пером на слупе. Ужо амаль 4 гадзіны працягваецца свята незалежнасці ў скверы каля кінатэатра «Кіеў» у Мінску. Людзі адзначаюць 101 угодкі абвяшчэння незалежнасці Беларускай Народнай Рэспублікі. Некалькі тысяч чалавек прыйшло на гэтую пляцоўку, каб адсвяткаваць дату, узняць бел-чырвона-белыя сцягі, паслухаць добрую музыку. Цяпер грае гурт «Дай дарогу». Да, это наша тема. В данном случае не про одного меня. Смотрите. Ой. Добры дзень. Скажыце, а вам падабаецца сённяшняе мерапрыемства? Конечно, да я б хотел, ну это хотеть как не вредно, но хотел, каб больше моладзі было, каб больше людей было. Ну, я так прикидываю, что маловато. Но дома многие отсиживаются. Знаете, это тыя, кто думае, а порой нам вот так старается, что кажуць: «А что зрабіў БНФ, а что такая партия, что?» А я кажу: «А что зрабіў ты? Конкретно ты что зрабіў?» І я б каб меў магчымасць, бо я раней такую магчымасць меў і да моладзі звяртаўся. Бо гэта вельмі важна у цяперашнім таком неверагодным, таком скарацечным, так сказать, там, да, жыцці. Моладзі быць трэба больш актыўнай, а не інфантыльнай. І чакаць, што хто-то для іх зробіць. Што нейкі Пазняк, нейкі Губарэвіч, нейкі там Някляеў і далее тому подобное. Трэба объединяться, нават калі это цяжка, тому что власти гайки закрутили, штрафы непомерные, идиотские, я бы сказал, ни одной нормальной цивилизованной державе такого нема. Ну да. Штрафовали за высказывание. Вон англичане Гайд-парку, кажи, что хочешь. Понимаете? И никто их не гоняе, не штрафуе. Ну так. А моладзі, нават калі, я б сказаў так, калі канкрэтна гэта не будзе мець места, то трэба заўсёды для властей моладзі казаць і высказывать сваё недовольство, каб яны чувствовали, что им народ дышал в затылок, каб яны чувствовали, что яны не безотказные. Вот. А если бы яны были отказные, выборные, то яны себе так исполком. Трошкі адказвалі, как перад народам. Да, я неаднаразова, я сам інвалід другой групы, я суправаджаў інвалідаў першай групы і назіраў ад чыноўнікаў раз на раз тут у Мінскіх исполкомах. Знаете, хамство, настоящее хамство. Я для себя так по хамству не вели, адчувалі, што яны вы наступны раз выберуць, не выберуць. Больше, кажу, я уже не говорю про глубокую культуру человека и так далее. Яны нейкіх прынцыпаў прытрымліваюцца. Добра, дзякуй вам вялікі. Тут мне дужа добра адчувацца. Гэта цемрашальство сярэднявечча. Яно не вечное. Мир движется к лепшаму. Ну и, конечно, Беларусь, ну что, советским часам зацюканные люди. Им же было что? Челнок. Работа, дом, работа, дом. А за их не подумал там эти старперы ЦК КПСС, Арвитянович и так далее. А теперь молодым трэба разумець, что все в их руках. Дай Бог здоровья. Дзякуй вам за параду вялікі. Вы просто Наша Ніва. Наша Ніва. Ну. Ну, это добра. Дзякуй вам. Дзякую. Может, съемка будет в самый раз. А есть пока ничего нет? Нет? Давай, давай. Хорошая песня, она будет очень даже кстати. Да. Половину. Дзякуй. З'явіліся людзі, якія от шарыкі такія, балонікі прадаюць. Падказваюць, што ўчора ў Горадні таксама такія былі шарыкі. Бо людзі ўжо от такія ўжо топавыя гурты выступаюць, якбы, і людзі сканцэнтраваліся вакол сцэны збольшага. Да й дарогу мае вялікую колькасць прыхільнікаў у Мінску, у іншых гарадах Беларусі. І, відаць, шмат хто проста прыйшоў паслухаць «Дай дарогу» менавіта. Нам главное успеть. Амаль 4 гадзіны ўжо працягваецца свята незалежнасці, свята ў гонар Дня Волі у мінскім скверы каля кінатэатра «Кіеў». Выступаюць шматлікія беларускамоўныя гурты і не толькі на сённяшнім Дні Волі. Каля 2-2,5 тысяч чалавек прыйшло на мерапрыемства. Людзі найперш святкуюць. На вялікі жаль, не абышлося без затрыманняў. На сёння вядома на дадзены момант, што затрыманыя тры чалавекі, прынамсі міліцыя затрымала Змітра Дашкевіча, Віталя Рымашэўскага, а таксама Басалыгу. И на Новый год разменяем, лишь бы нашу съемную хату не хотела хозяйка по двору. И достали зарплату прибытой, потом будем глотать костыли. Ваши руки! З'явілася інфармацыя, што аднаго з сустаршын Беларускай хрысціянскай дэмакратыі Віталя Рымашэўскага адпусцілі супрацоўнікі міліцыі. Паспрабуем знайсці Рымашэўскага, спытаць у яго, з чым звязана гэтае затрыманне. Костыли! Ну, факт ведь! Давайте еще о вашей мечте. Готовы? Ну, делаем. Для начала воду в ванной красим в голубой. Пару полных тачек привезем, пускай себе домой. Полчаса на тропике с елками запарим. С домиком запустим, пусть ныряют вместе с нами. Поменяем кнопочки, найдем автозагар. Есть обогреватель, значит, будет солнечный угар. Позвони в отель, пускай послушают приборы. А потом мы покончили с мечтой. Мой Никаких загадок, все вообще легко понять. Постараться для себя и в жизни что-то поменять. Хоть бы кто на самом деле, все только болтают, но под лежачий камень океан не затекает. Здоровьем ни баблом не надо рисковать. Если нет удачи, на худой конец лишь год набрать. Все, наверное, думают, что я вообще блефую, а вы по-прежнему мечтаете, а мы кайфуем. Вось бачыце, колькі людзей б'е у далоні. Людзі вельмі, вельмі цёпла прымаюць гурт «Дай дарогу». Здаецца, ім атрымалася разварушыць гэтую публіку, якая сабралася на Дзень Волі. Самолетом очень-очень страшно. Пароходом тоже могут все утонуть. Как же нам на самом деле? Нужно связать этот путь. Чтобы отдохнуть, ну-ка, ну-ка. Сцяжок Расіі на майстэрцы. Ой, добра. О, спытаем. Ой, добры дзень, а вам падабаецца мерапрыемства? Ну, вельмі падабаецца, ну, хотелось бы, чтобы было немножко получше. У вас такі значок арыгінальны. А, ну да. Ударник коммунистического труда. Ну, у нас вот, да, потому что не платят на работу, обманывают везде у нас в государстве. Обманывают? Да, обманывают, реально. А дзе вы працуеце? Я працаваў недавно на один, ну, это магазин, короче, Колосчуком. Продуктовым, да? Да, вот меня уволили. Ну, сам уволился, конечно, меня не уволили. А? Вот, просто мало платили, обещали одно, и тут обещали рублей белорусских. Ага. 50 получил. Да? Да. В Минске, да. Да. Вот. А сюды чаму сёння прыйшлі? Пришел в субботу, немножко, знаете, но попозже, допустим, группа НРМ пришел, но немножко расстроился, боролся сильно. Почувствовал, что такое свобода, может быть, особо стоит вдохновиться чем-то, потому что уже сколько можно уже, вот 8 лет реально одно и то же у меня в жизни было. И только профессию сменил. Добра. Я знаю. Дзякуй вам вялікі. А вам какой дзякуй будет? А мне дзякуй, дуже скажите. І вам дзякуй. Вельмі? Што вельмі? Вельмі дзякуй. Ну, конечно. Ясно. Всё. Это так будет всегда. Нет нету быков, нету контуженных, нету ментов. Воли нет, нету работы и нету. Воли нет, нету работы и нету. А наша мультбанде Pictures опять представляет мега-блокбастер, где дядя за нас все решает. Но мы не сдадимся, поддержимся топ, скажем системе пустой поп. Нет, нету работы и нету работы. Боли нет, нету работы и нету работы. Боли нет, нету работы и нету работы. 4 гадзіны ўжо доўжыцца наш стрым на Дзень Волі. Акцыя сёння праходзіць у Мінску, святкавання у скверы ля кінатэатра «Кіеў». На сцэне зараз выступае гурт «Дай дарогу». Здаецца, Юрый Стыльскі сказаў, што ўжо будзе апошняя іхная кампазіцыя і толькі застаюцца выступоўцы з НРМ. Каля 2-2,5 тысяч прыйшло чалавек на сённяшняе мерапрыемства. Быў затрыманы былы лідар Маладога фронта Зміцер Дашкевіч пасля палымянай прамовы са сцэны. Сами по закону бронеклин, и с ними две подруги по три. Рулили под пивнуху, да хотя бы 50. У них все только начиналось, дружный был отряд. Какая храпота, Саня на работе в день. Прием тары, может, выйдет как раз на ноль. И давай, давай, бегом я в очередь, пока займу. Перекоряю стакана, я уже по синему, по синему. Добры дзень. Скажыце, вам сумна сёння? Нет. Не? Падабаецца? Да, очень сильно. Ясна. Прыходзілі раней на такія мерапрыемствы? Нет, первый раз. Первый раз. А чаму сёння вырашылі прыйсці? Потому что вчера была на концерте и приехала с другого города. А где были? ЛСП. А, в ЛСП были? А откуда вы сами? С Калинкович. Калинкович? Ну, ясна. Прыемна вельмі. Всё, всего доброго. Всё там. Вось так дзяўчына прыйшла на канцэрт гурта ЛСП, который адбываўся учора ў Мінску, у Мінск-арэне. І вось сёння засталася на Дзень Волі. Один есть только вы. Надо, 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 надо. Спасибо. Спасибо. Они просто любят, калі ты не Или на что мешается? Это Мамуля дарма пришла, я уже, ну, Так, з новым запаветам прыйшла жанчына. А, так, ёй падарылі новы запавет. Па-беларуску. Бачыце, што ўжо такая актыўнасць каля палатак, намётаў палітычных арганізацый зменшылася. Напэўна, большая колькасць людзей была спачатку мерапрыемства, але яно ўжо доўжыцца пятую гадзіну, ўжо ўсе, хто хацеў, мабыць, падышлі, паглядзелі, пазнаёміліся, і што такое рух за свабоду, і што такое астатнія арганізацыі. Юрый Стыльскі са сцэны заклікае ўздымаць сцягі. Здаецца, ужо крыху-крыху людзі пачынаюць разыходзіцца. Ужо бліжэй да вечара, пара вячэраць. Не хочуць пускаць пакуль што дай дарогу са сцэны. Літаральна яшчэ адну-дзве кампазіцыі, калі вы не супраць. Я лічу, што ўсе не супраць. І вы? Окей. Пишу я тебе в темноте, в грязных колодках на голой реке. Так, карэспандэнт Радыё Свабода Валер Каліноўскі стаіць з мікрафонам, а таксама трымае ў руках свежы нумар часопіса «Наша гісторыя» з Тадэвушам Касцюшкам на вокладцы. Усе жадаючыя могуць набыць часопіс «Наша гісторыя» на сённяшнім мерапрыемстве. Прадаецца на стэндзе часопіса «Архэ» Валерам Булгакавым, Аляксандрам Пашкевічам. Людзі вось з задавальненнем фоткаюцца са сцягамі нацыянальнымі. Не так часта, напэўна, многія маюць магчымасць гэта зрабіць. Здаецца, большасць людзей цяпер сканцэнтраваная каля сцэны, што ўжо іншыя атракцыі, іншыя мерапрыемствы, якія падрыхтавалі арганізатары, ўжо менш цікавяць. Ужо людзі засяроджаныя на выступе «Дай дарогу», а таксама чакаюць НРМ. Падысці і сказаць дзякуй вам за актыўную грамадскую пазіцыю. И что-то надо, ты приоткройся мне шире глаза. Я просто уверен, что это не. Еще раз много. Вельмі дзякую. Сябры, вось толькі што гурт «Дай дарогу» даў такі цудоўны энергічны экспрэсію, а вы нешта маўчыце. Дзе вы? Дай дарогу! Дай дарогу! Дай дарогу! Дай дарогу! Сябры, усім прыемнага настрою. А цяпер на гэтай сцэне з'яўляецца, ну, другі музыкі. Сёння у нас яшчэ будзе адзін такі гурт, усе вы яго ведаеце. Ну, напрыканцы, конечно, будем ставіць гурты ўжо такія дыназаўраў, да, айчыннага рок-н-ролу. Але аб гэтым трішку пазней. Цяпер на гэтай сцэне я запрашаю старшыню Беларускай асацыяцыі журналістаў Андрэя Бастуца і Аляксандра Ярашука. Апладысменты вашы бурныя! Людзі ад сцэны адразу масава пачалі адыходзіць. Все уходят. Вітаю, шаноўнае гаспадарства. Са святам усіх. А сёння я неяк узгадаў, як мой сталейшы сябра сказаў, што ў савецкія часы ён нават і думаць не мог, што будзе жыць у незалежнай Беларусі. Але сёння гэта ўжо факт, факт, якому больш за чвэрць стагоддзя, незалежная Беларусь. І тым не менш гэты факт трэба сцвярджаць кожны дзень. Я лічу пагрозай Беларусі, незалежнасці краіны тое, што на беларускім тэлебачанні 60% перадач гэта праграмы расійскай вытворчасці. У той час, калі Крэмль хоча прымусіць бачыць нас саміх праз акуляры крэмлёўскія, нашыя тэлебосы спрыяюць гэтаму. Я лічу пагроза незалежнасці беларусаў, незалежнасці беларускай дзяржавы тое, што на незалежных журналістаў аказваецца вельмі сур'ёзны ціск. І мінулы год, і гэты год гэта толькі сцвярджаюць. Тут і тыя крымінальныя справы супраць блогераў, якія сёння ўзгадваліся, і ганебная справа Белта, я думаю, вы усе памятаеце, што гэта такое было, і пераслед журналістаў, якія супрацоўнічаюць з замежнымі медыямі, і справа супраць кіраўніка агенцыі «Белапан» Алеся Ліпая, які, дарэчы, год таму выступаў на гэтым свяце, але заўчасна сышоў з жыцця, і я думаю, гэта таксама на сумленні тых, хто узбудзіў справу супраць яго і супраць інфармацыйнай агенцыі, якую ён узначальвае. Незалежныя медыа з'яўляюцца часткай незалежнай краіны, неабходнай часткай, неабходным складнікам. Вольнае слова можа быць і мусіць быць толькі ў вольнай краіне, але і вольная краіна можа быць толькі з вольным словам. Жыве Беларусь! Жыве вольная Беларусь! Жыве вольная дэмакратычная Беларусь! Жыве! Ну, мяне тут назвалі, але не растлумачылі, чым я займаюся. Я старшыня Беларускага кангрэсу дэмакратычных прафсаюзаў. Са святам! Лепшыя ў свеце людзі! Беларусы! Са святам лепшых беларусаў, якія сабраліся тут! Са святам, Днём Волі! Паважаныя сябры, я не ведаю, ці адчуваеце вы, якая канцэнтрацыя волі, свабоды вось тут, на гэтым месцы. Я думаю, адчуваеце. Я цудоўна адчуваю. На парадак разу 10 больш, чым у любым другім месцы нашай сталіцы Менску, у любым другім месцы нашай краіне, роднай Беларусі. Што з гэтага выцякае? А выцякае вельмі простае. Для того, каб жыць нам у вольнай, незалежнай, дэмакратычнай Беларусі, нам трэба вось гэтае месца, канцэнтрацыю волі гэтага месца перанесці на ўсю нашу краіну. Цяжка? Канешне, цяжка. Але хто, калі не мы? Дарагія мае, і мы гэта зробім! Мы будзем жыць у свабоднай, вольнай, незалежнай Беларусі. Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Підпало зайшоў на сцэну. Гэта ўжо апошні музычны выступ сённяшняга вечара. Паважаныя сябры, Легендарны гурт НРМ. Скора мы ўжо будзем заканчваць наша мерапрыемства, але пакуль яшчэ ёсць порах, яшчэ ёсць моц. Ну і, конечно, ёсць гурт, які ўжо з'явіўся на гэтай сцэне, амаль кожны з вас пазнаў яго. Дыназаўры рок-н-ролу беларускага. Ну, нехта можа ведае, нехта можа і не ведае гэтых хлопцаў, але я лічу, што па першаму акорду, па першай музычнай імпрэзе вы ўсе пазнаеце гэтай цудоўнай, амаль кожнаму знаёмай песні. Нагадаю, што сабрана ўжо амаль 4500 беларускіх рублёў. Гэта ўсё на пакрыццё выдаткаў, на арганізацыю канцэрта, на музыкаў, на ўсё, што сёння мы тут убачым. Калі у вас ёсць, ўжо убачылі, канешне, калі у вас ёсць магчымасць, ахвяруйце, сябры, ахвяруйце, колькі у каго ёсць. Ну, пажадана, канешне, паболей, але у каго ёсць якая магчымасць. Усім добрага настрою, прыемнага вечару. Жыве Беларусь, вольная, незалежная краіна. Я вас не чую! Я вас не чую! Я вас не чую увогуле ніяк! О, вось нас пачуў. Добра, беларусы, нацыя, краіна, незалежнасць, усё гэта пра нас сёння. Ну, насамрэч, вось такія хлопцы тут стаяць, нехта вось хто паблізу, але у каго дрэнны зрок, я вось, ну, нагадаю некалькі такіх строк. Калі раптам адчуеш камунальныя пахі. О, далей вы ведаеце. Я ведаў, што вы ведаеце гэтыя цудоўныя строкі, гэтую песню. Ну, наколькі я разумею, вы ўсе здагадаліся, што на гэтай сцэне з'явіліся... Хто? Не чую! Я вас не чую! О, вось так нешта я пачуў і левым, і правым гукам. Насамрэч, сябра, гэта культ, гэта традыцыя, гэта легенда беларускага року, гурт НРМ! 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 Ну, вось так будзем скандынаваць, якія песні, калі пачуем знаёмыя песні, а песні ўсе будуць знаёмыя. Хлопцы ўжо тут літаральна парачку хвіліначак, і мы пачнем валіць проста такі моцны, запампаваны, пад добры настрой рок-н-рол. Ну, нагадаю, усім добрага настрою, жыве Беларусь, вольная Беларусь, незалежная, усім прыемнага настрою, прыемнага вечару. Усё у нас будзе добра. Рыхтуецца да выступу гурт НРМ. Настройваюць апаратуру Піт Паўлаў і іншыя выканаўцы. Дарэчы, колькасць гледачоў трошкі зменшылася пасля выступу «Дай дарогу». Тут супер. Раз, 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 два. Один, два, три. Раз, два. Раз, два, три. Раз, раз, пять, шесть, восемь, 10, 15, 16, 10, 11. Эй! Раз, раз. Раз, два, три. Нема мониторы. Нема. Раз, два, три. Пять, шесть. Раз, два. Раз, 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 два. Раз, раз. 8, 10. 10, 10. Раз, два, раз, раз, о, есть. Раз. Нормально. Як приходили к нам партизаны, манили лясы и поляны, манили лясы и поляны, як приходили к нам партизаны. Мы партизаны, лясные браты. Самі беларускія сыны. Мы партызаны, лясныя браты. Мы партызаны, свае. Мы партызаны, любім наш край, а ты наш край. Пачаўся выступ гурту НРМ. Піт Паўлаў са сцэны выконвае першую кампазіцыю партызанскую. Відаць, будзе выконваць усе вядомыя хіты, якія ж шмат гадоў, якім ужо і выконваліся яшчэ Лявонам Вольскім у НРМ. Добрый день, с Днем Воли вас! Ой. Привет! Не вздыхай. У вас тут крышечку холодновато, я считаю, потому что не накладывается, как не потеплее вашу силу. Наступная песня «Две черепахи 2». Людзі ўжо разыходзяцца паціху, ужо апошні пункт праграмы застаўся паслухаць НРМ. Некаторым, напэўна, гэта не дужа цікава. І таму ўжо частка адыходзіць дамоў. О, Павел Белавус з'явіўся. Можа, пойдзем паразмаўляем з Паўлам? Павел, прывітанне. Прывітанне. Як настрой? Нармальна, вось калі шчыра, толькі гадзіну назад з Гародні прыехаў, то вырашыў зайсці паглядзець, што тут адбываецца. Ага. А як у вас тут моцная канкурэнцыя была? Тут акцыя, там акцыя, дакладней, можа, не акцыя, а святкаванне. Ну, якая гэта канкурэнцыя? Это як бы, ну, я не ведаю, нехта накручвае, спрабуе выдаваць гэта канкурэнцыі, меряцца там пісюнамі, у каго больш людзей сабралася, у каго менш сабралася. Як бы нам гэта не трэба. Мы робім сваю справу і, ну, а калі камусьці хочацца мерыцца, ну хай мерыцца з кім-небудзь іншым. Ну. А давай пра Гародню пагаворым. Як ацэньваеш мерапрыемства, якое прайшло ў Горадні? Класна. Мне вельмі спадабаліся гарадзенскія арганізатары. Мне вельмі спадабаліся вось як яны паставіліся да працы, як усё рабілі падрыхтоўча. І рэальна у нас як бы ясна, што база была падрыхтаваная, але як бы за 5 дзён гэта было зрабіць, ну, яны вельмі малайцы. А ў чыю галаву ўзнікла ідэя паехаць у Гродна? У нас ужо там з мінулага года ёсць, так бы мовіць, розныя чаты. У тым ліку ёсць і рэгіянальны чат, дзе сабраныя прадстаўнікі ад розных гарадоў, і мы цэнтралізавана казалі: всё, падаем заяўкі там па гарадах. У выніку з усіх тых рэгіянальных заявак, якія былі пададзеныя, мы даведаліся ў панядзелак, што рэальна далі дазвол толькі Гародні. Берасцю не далі, Слуцку не далі, у Магілёве, у Гамілёве, у Магілёве, у Гомелі такія рэгіянальныя мерапрыемствы. Таму это, в принципе, адзіная была кропка, дзе мясцовыя актывісты рэальна дамагліся, каб далі публічную гарадскую прастору. Таму як бы мы і вырашылі, ну там, в принципе, і выбару не было. Калі б не было Горадні, мы б наогул не рабілі ніякіх мерапрыемстваў, а зрабілі вось той план дэцэнтралізаваны, які мы на панядзелак запланавалі, гэта са сцягамі, з феерверкамі, таму мы наогул бы не рабілі мерапрыемства. А якую колькасць людзей ацэньваеш у Гродно учора? Ну вось дроншчыкі, тыя, хто здымалі праз дрон, кажуць, што дакладна 5 тысяч было чалавек, там плюс-мінус прыходзілі, сыходзілі, но мы спыніліся на такой лічбе. Ясна. А сёння тое, што пабачыш тут, як ацэніш? Ну я не ведаю, гэта пік ці ўжо канец мерапрыемства. Ну, гэта не пік. Гэта, то бок было больш людзей. Было больш. Ну зараз не ведаю, я не буду ацэньваць колькі. Ну, мне як Не, гэта, не, што мне без не, розніцы. я не пра колькасць, а ўвогуле, што думаеш, што тое, што тут у Мінску таксама арганізаваліся? Ну я вось толькі, ну, нейкія это людзі? Круто, хай чым больш мерапрыемстваў, тым больш. І ў прынцыпе, пра што мы ад самага пачатку гаварылі, таму я ад самага пачатку ніякіх там супрацьпастаўленняў чагосьці, ну, навошта гэта рабіць? І не мы гэта пачыналі, гэтае супрацьпастаўленне. А расчараваны, што ўлады сёлета павялі сябе так вот, такім чынам, што не далі дазволу толковага? Конечно, разочараваны, і як бы, ну, гэта не, я спадзяюся, што у мінулым годзе адзін дзень быў, у гэтым годзе тры ажно дні атрымаецца, а ў наступным, 25, гэта будзе аўторак, наогул атрымаецца чатыры. Таму тут у іх выбар: альбо зноў трываць 4 дні волі, бо, ну, реально чатыры атрымаецца, альбо ўсё ж такі даць нармальную пляцоўку, даць годнае месца, і мы зробім адзін ну, то бок невядома, што лепш: ці чатыры такіх розных, ці адзін вялікі. Таму як бы, ну, реально ў наступным годзе ўжо будзе чатыры. Зразумела. Добра, дзякуй вялікі. Я б хацеў яшчэ дадаць, яшчэ пра Горадню што дадам. Вось я не ведаю, як будзе далей тут, у Менску, як мерапрыемства. У Горадні вось мы засталіся на ноч, пайшлі па барах, ніводнай не было, вось па нашай інфармацыі, выпадку, калі б людзі за сцяг, які яны насілі цэлы дзень, цэлы вечар, ноччу сядзелі ў барах, нікога не прымушалі нідзе здымаць. Реально у горадзе людзі вольна гулялі са сцягамі. Спадзяюся, што і тут так будзе. Ну, але вось файна, гэта файна. нас, ну, у тым ліку прыемна здзівіла вось па Горадні менавіта. І хочацца, ну, і плюс дадам, што зараз паралельна адбываецца мерапрыемства «Школа БНР». Зараз ідзе Кафе «Грай», да? Кафе «Грай». Я вось там якраз пад'ехаў, быў, тры аўтазакі каля кафе стаіць. У 18:00 вось, там, тут, здаецца, у 18:00 сканчаецца, там у 18:00 пачнецца спеўны сход, а ў 19 музычная Канцэрт. праграма, канцэрт. Таму усіх, хто тут і хто яшчэ не тут, запрашаем таксама далей працягнуць ужо ў такім клубным фармаце, выпіць там піва за БНР. Так, зразумела. Добра, Павел, дзякуй вялікі, са святам. З намі быў кіраўнік Сымбальбая Павел Белавуц, адзін з арганізатараў акцыі ў Горадні, якая адбылася учора. Ну, а ў Менску мы бачым, што колькасць людзей імкліва змяншаецца, людзі паціху разыходзяцца. Некалькі сотняў чалавек засталося паслухаць яшчэ НРМ, сфоткацца з бел-чырвона-белымі сцягамі. Нагадаем таксама, што сёння быў затрыманы Зміцер Дашкевіч пасля свайго выступу са сцэны ў кіеўскім скверы. Ну, ўжо людзей папытаемся, спадабалася ім ці не спадабалася. Ой. Добры дзень. А скажыце, спадабалася вам сёння ці не? Конечно. А што спадабалася? Усё, свята. Вам таксама? Мне таксама, мне атмасфера падабаецца. Атмасфера. А летась былі на оперным? Я не. Я быў, былі. І летась было лепш ці не лепш? А што думаеце, што лепш, канцэрты ці нейкія мітынгі арганізоўваць? А нас не посадят за отказ? Не, думаю, не пасадзяць. Ну, свята, гэта ўсё ж добра, але каб нешта змянілася, патрэбны мітынг які-небудзь. А вы што думаеце? Я думаю, што можна паралельна как-то неяк праводзіць. Зразумела. Добра, са святам вас, усяго добрага. Чистая, чистая, белая, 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 самая, самая. Дзякую. Зноў мікрафон. Паважанае спадарства, адну хвіліначку, бо цяпер мы запускаем гістарычны беларускі, по-сапраўднаму наш сцяг по вашим рукам, ну і гэтак далей. Усё будзе адбывацца тут. Вось, хлопчыкі, дзяўчаткі, давайте дапамагайце нам. Літаральна 10 хвілін, і будзем працягваць імпрэзу НРМа. Сябры, усіх са святам! Пускаецца грамадны бел-чырвона-белы сцяг Пагналі! сярод людзей. Але тут людзей літаральна засталося некалькі сотняў. Ужо большасць разышліся. Жыве! Тое самае учора было ў Гродні, таксама там пускалі такі бел-чырвона-белы сцяг, напэўна, нават можа больше, чым гэты. На жаль, ужо людзей нямнога, каб. Такая карцінка была вельмі ўнушальная. Ну, окей. Секунда. Ой, добры дзень. Скажыце, вам спадабалася сёння? Да, спадабалася. Не расчараваныя? Не расчараваны. А падабаецца што больш, канцэрт ці калі ўсё ж такі мітынг нейкі, шэсце праходзіць? Мне спадабаецца, што вельмі много было моладзі. Моладзі, да? Потому что, ну, как-то все время вот эти старые БНФовцы собираются, а моладзі очень рад, очень рад. Добра, дзякуй вам. Особенно вот было тепло, очень много. Добра, са святам вас. Ой, добры дзень. Скажыце, спадабалася вам сёння ці не? Добры, да. Усё падабалася. Усё падабалася? Але народу не шмат. А колькі трэба, каб прыходзіла? Ну, я по-русски буду, не сильно Конечно, на белорусском. не пытанне. Я думаю, тысяч 10-15 должно быть минимум на такое. Да. А вы часта ходзіце? Когда есть время, хожу. Вы з Мінска, так? Да. Ясна. А канцэрт як вам? Ну, все классно, молодцы. Аппаратура, конечно, тут, ну, сцена в Гродно вчера, я думаю, покруче было. Но... А ў Гродне былі таксама? Не, я видел, читал новости. Поэтому так, не минский масштаб абсолютно. Трэба было, каб болей неяк там, яшчэ, гэта самае. Ясна, добра, са святам вас. Не, сябры, жыві ці не? О, у фантане дзеці катаюцца на самакатах. Давайце ў гэтым тэмпе, вось цяг едзе да нас. Пагналі! Тут небяспечна. О, бабах. Яшчэ некалькі сотняў чалавек застаецца ў скверы ля кінатэатра «Кіеў» у Мінску. Людзі святкуюць 101 угодкі абвяшчэння Беларускай Народнай Рэспублікі. Учора такое падобнае мерапрыемства прайшло ў Гродне. Зараз гурт НРМ праспявае «Паветраны шар», свой славуты хіт. Ой, прабачце, не «Паветраны шар», «Маё пакаленне». Добры дзень. А вам спадабалася, што тут праходзіць сёння? Спадабалася. Спадабалася? Да, мы здесь с внуком. И С внуком пришли, да? Вон там сын и внук. Они там дальше гуляют. А хто прапанаваў прыйсці? Мы сами узнали. Ну, у сэнсе, вы ці ўнук, о, ці сын? Сын. Сын, да? Да. Ясна. А вы хадзілі калі-небудзь на такое штосьці? Всегда. Заўсёды, да? Да. А вы откуда? Наша Наша Нива, так. Ну тогда поговорить можно. Не, ну не с БТ. Всегда ходили. В 6-м году. У 6-м году это коли... 2000? Палаточный городок был. Вот там мы были все время. За Милинкевича тогда голосовали? А тогда было все равно за кого, лишь бы. Зразумела. Ясна, добра, дзякуй вам, са святам вас. Демократию. Дзве дзяўчыны сядзяць, адна з чырвона-белым сцягам сумуюць, пошли да іх. Так это не так? Так, згортваюць ужо сцягі, людзі ўжо рыхтуюцца да сканчэння мерапрыемства. Яно, нагадаем, працягваецца ад першай гадзіны, а зараз ужо 17:40. Амаль 5 гадзінаў ідзе сённяшні дзень волі ў Мінску. Шмат гуртоў выступілі. Па-ранейшаму пакуль што невядомы лёс Змітра Дашкевіча. Скажыце, ужо маладое пакаленне прыводзіцца таксама на мерапрыемства? Так. Ну, і прычым цікава, што год назад, таксама 24 сакавіка, быў першы мітынг, ось калі. Ужо другі Да, так, ужо другі мітынг, да, за паўтара гады няпоўныя. Таму так, ужо заахвочваем. Ось, ну пакуль, да, пакуль. Якія ўражанні ад сённяшняга мерапрыемства? Уражанні збольшага пазітыўныя, ну, конечно, на жаль, да, ось гэтыя навіны пра затрыманні Дашкевіча, Рымашэўскага, ўсё ж такі, што, ну, улады словы свае не трымаюць, як бы, што казалі, што не будзе хапуна, нічога, будуць спакойна, і неяк так гэта, ну, напружвае, што, як бы, і такая атмасферу гэта ўсё ж такі псуе крыху. Да, а так, у цэлым, файна, прыемна, шмат моладзі, ой, дзяцей. Так, дзяцей шмат, так. Ну, светлыя людзі, гэта здорово, так што будзе жыць Беларусь. Дзякуй вялікі, са святам. Взаемна. Шаноўныя гледачы сайту ННБАЙ, сёння мы прысутнічалі ў скверы каля кінатэатра «Кіеў», дзе праходзіла акцыя з нагоды 101-й гадавіны абвяшчэння Беларускай Народнай Рэспублікі. Акцыю арганізоўвалі палітычныя партыі і арганізацыі АГП, сацыял-дэмакраты, Рух за свабоду, а таксама Беларуская хрысціянская дэмакратыя. Агулам на акцыю прыйшло каля двух-трох тысяч чалавек. На жаль, не абышлося без інцыдэнту. Быў затрыманы былы актывіст, былы лідар Маладога фронту Зміцер Дашкевіч, а таксама Віталь Рымашэўскі. Аднак Віталь Рымашэўскі ў выніку быў адпушчаны міліцыяй. Выступалі гурты «Дай дарогу», зараз цяпер яшчэ выступае гурт НРМ, але людзі паціху разыходзяцца, здаецца, ва ўсіх засталося святочны настрой і добрае ўражанне ад сённяшняга мерапрыемства. Усяго добрага, з вамі былі Зміцер Панкавец і